ночі в наші очі, в наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий, чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замок у житті. Ще вчора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. В чорні ночі нам не спати, із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з тобою, ми не станем на коліна, станем ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Я стріляв і скоро стріла, Я набої подавала. нас весна не там зустріла, і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Вітаю, Хунто! Ну що, скучили? Я так само скучила, було трошки, багато справ, тому мені треба було трохи припинитися у гэтым сенсі, але повертаємося до своїх, як можна сказати, баранов, і зараз будемо обмірковувати те, що відбувалось. Одразу кажу, не стежила за тим, що у світі відбувається, зараз повертаюсь сама до новин, тому із Streamlabs сьогодні хотіла, мабуть, вийти, але нічого у мене не трималось, тому пробачте, сидім на ОБС-ки, покуль, трошки я там нечто собі подробила, тому я сподіваюся вельми, що у хуткім часі ми будемо з вами вже бачити разом чат. Ну, ви його бачите, до речі, я його бачу на сусіднім моніторі, вельми сподіваюся, що сьогодні не буде ніяких тормозов. Я бачу, що мені трошки з'їхала все ж таки ОБС, але зараз ми це підрихтуємо, нічого страшного.
Я вас вітаю щиро. Сёння, ведаеце, я ж кажу, мае сябры лепшыя ў свеце, таму што гэтую песню мне, мабыць, гадзіну таму скінуў мой сябр. Я яму шчыра дзякую, таму што ён ведае, што ў мяне украінская душа і кожная украінская песня, асабліва калі яна вельмі прыгожая, мне заходзіць вельмі-вельмі, а вось гэтая, калі паднасіць трэба снарады, ну, звычайна, канешне, мы будзем рабіць ад сябе ўсё магчымае, таму песня яна якраз пра мяне, таму што збоку не стаю, не, ведаеце, не кухонны такой аналітык, якой сядзіць і толькі збоку глядзіць на тое, што адбываецца. Не, я ёсць часціна гэтай усёй працы, якая зараз збоку апазіцыі адбываецца ў Беларусі, мне вельмі прыемна. Таму шчыра дзякуй за такую цудоўную песню. Яна сёння, мне здаецца, вельмі добра пачала наш стрым. Так, давайте з вами трошки паразмаўляю. Бачу вас у чаціку. Зараз паглядзім. Так, кажуць, што банда Дідусіка зараз долучаецца до мене. Віктору, привіт, щирий, хлопці, я вас дуже поважаю, дуже шаную, тому я вам вельмі асабліва ад сябе дзякую, што вы долучыліся да гэтай вось суполачкі, ціхенькай, спакойнай такой. Я вельмі люблю людзей, якія ў чаце са мной знаходзяцца, таму што ўжо, ведаеце, так з боку сваіх сяброў я чую, што кажуць: Елена, у тебе такі чат цудоўны, так прыемна заўсёды там знаходзіцца, такія разумныя людзі, і ведаеце, ну гэта клёва насправдзе, таму што сябры, я кажу заўсёды, што тыя людзі, якія побач са мной, яны насправдзе гэта мой скарб, і я кожнага з вас беражу вельмі, таму шчыра дзякуй, што вы ось такім чынам прыходзіце з іншых суполак, падтрымваеце і далучаецеся да нашага такога кластара Хелен-Мінская, можна сказаць. Белукар, шчыра дзякуй цябе, сябар, ты заўсёды побач з навінамі, з цікавымі рэчамі, таксама скідваеш мне цікавыя нейкія песні, вершы і ўсё іншае. Я вельмі рада, што вось такім чынам нас з табой жыццё пазнаёміла, і ў тваім выглядзе я зараз маю вельмі такога шчырага аднадумца і сябра. Я цябе вітаю, дзякуй, што ты глядзіш за чатам і не даеш усякай гідоце там знаходзіцца, то бок усе свае. Юлічка Барсукова, вітаю, сябровачка моя. Оксаночка Живицька, вже скучила за вами, але повертаюсь. Валентин Чистяков, слава Україні, живе Білорусь, героям слава, живі вічно. Андрій Біченко, вітанечка. Зараз трошки розповіду ще про одну подію, яка відбулася. Так, донати вельмі нагадує нам мой сябр Белукар, що донати збираємо. Я перерахувала, у нас було 325 гривень, ми собрали. Я їх уже відправила пану Василю. Тому сьогодні обов'язково, коли забуду, нагадайте мені, коли ласка, у чаті, щоб я показала вам, куди ми накеровуємо свої гроші. Тому що, ну, мені здається, що треба показати, што мы зрабілі з вами разам. Гэта не маё, гэта наше з вами. Антиструс, друзі, дуже стрім, музыка, сила, мій формат. Так, я ж кажу, гэта, ведаеце, так прыемна. Украінскія сябры мне скідваюць беларускую музыку, а беларускія сябры мне скідваюць украінскую музыку. То бок яны ведаюць, што для мяне гэта вельмі важліва чуць з дзвюх бакоў вельмі такое ўсё знаёмае. І я кажу, у гэтым сэнсе я аб'ядноўваю ў сабе дзве краіны, дзве мовы, і яно для мяне ўсё роднае, і мне вельмі прыемна, што мае сябры вось такім чынам яны нейкія рэчы робяць прыемныя для мяне, і не гледзячы на тое, што я у адной краіне, а магу быць у другой краіне. То бок яны ведаюць, што для мяне гэта вельмі ўсё прыемна. Таму вам, ну, просто найшчырэйшы дзякуй насправдзе. То пачатак, так, мы толькі прыйшлі, мы толькі пачалі. Вельмі позна сёння, таму што насправдзе вельмі багаты спраў, і я не ўпэўнена была, што будзе стрым, таму што я тут разбіралась з стрымлапсам паралельна, таму што ён мабільнее трохі у стрымах, і я б хацела за яго выходзіць, але там зараз нейкія тэхнічныя непаладкі, я яго тэсціла, але ўжо ОБС працуе добра, таму выйшла сёння ў добры стрым.
А ўжо далей, калі з вамі скончу тут размову сваю, пайду далей стрымлабіць, таму што трэба яго наладзіць, каб ён працаваў добра. Таму ўсё добрае, сябры, мы толькі пачынаем, зараз пойдзем у рулетку. Я не сцежала за навінамі, зараз будзем з беларусамі размаўляць, што яны з навін ведаюць, таму паглядзім, як яны сцежаць за тым, што адбываецца ў краіне. Трошкі лукаўлю, звычайна я там нейкія навіны лавіла ў гэты час, але не зовсім сцежала за тым, што адбываецца насправдзе. Данила Запорожскі, вітанечко шчырае. Всім добрый дзень, вітання, апанянкам шанавання. Шчыра дзякую. Дзяўчыны, нашыя хлопцы лепшыя ў свеце. Андрій Біченечка, вітаю вас. Так нават сказала за сабой, хацела імя, інтэрпрэтацыю зрабіла з прозвішчам, але я ведаю, што гэта толькі зайчат. Лайк. Кармель, вітанечка, размаўляла з панам Васілём, сказалі, што вы вельмі падтрымалі праект, таму шчыры дзякую ад мяне прыватна за тое, што вы не глядзіце за гэтай сітуацыяй усёй збоку. Беспасярэдне ёсць аднім з удзельнікаў гэтага ўсяго, вельмі важліва. Мы ўсе працуем на адну скрынічку, таму у маім стрыме альбо ў стрыме пана Васіля, ён, ведаеце, зараз так агульна рахую уже, ён не кажа, што там з вашага боку прыйшло вось столькі, альбо з майго боку вось столькі. Ён кажа агульную нейкую лічбу, якую ён мае зараз на рахунку, і ён кажа, мы сабралі, што мне прыватна вельмі прыемна, таму што таксама ёсць я удзельнікам гэтага збору коштаў. Нагадваю, гэта нашы сем'і. Гэта Святослав Шчербіна і гэта Саша Беспалы і плюс медыкі. Трэба будзе мне зараз созваніцца з валанцёрамі, спытаць, як у іх адбываюцца справы і куды мы будзем накіроўваць грошы, таму што до 12 числа ёсць яшчэ час нейкі, таму паглядзім, куды мы іх накіруем. Харків вітаем. Сергій, вітанечко. Харків, кажу, в Харкові живуть дуже кльові хлопці, я це знаю, я з вами спілкуюсь. Долучайтеся до суполки. О, Фейсбук, Юлічка, щиро дякую. Зараз розповіду про Фейсбук, нешто ми там зробили. Я Русь України. Русь України, вітанечко. Дуже символічно для нас. Хелен, ти золотка, щиро дякую. На добрі справи. Валентин Чистяков, 10 гривень. Щиро дякую, Валентин. Гэта наші сябры. Кажуть, що я не з банди, але мені тут, видите, тут відбувається, що ми усі так альбо інакш, одной суполки, то бок гэта суполка аднадумцаў, мы выходзім з чату у чат, то бок я бачу сваіх сяброў і у Віці Дідусіка, і у Фархада на стрыме, і у пана Васіля, і у пана Васіля, і у маіх стрымах. Мне вельмі прыемна, нас вельмі багата. Гэта клёва. Я не адчуваю сябе адзінай, таму што я ведаю, што куды б я не зайшла, я паўсюль сустрэну сваіх сяброў, заўсёды прывітаюць і добрым словам падтрымаюць, што зараз вельмі важліва насправдзе, таму што сітуацыя пагоршваецца і яна будзе яшчэ крытычней. Сёння, мабыць, пагаворым пра вось гэтую крызу, якая, мабыць, вельмі моцна па нас ударыць. Я ўпэўнена ў гэтым амаль. Але спадзяюся, што хутка аднавімся і ўсё будзе добра. Я аптыміст па жыццю, таму трымаемся, сябры, што нам яшчэ рабіць. Є пісня. Оксаночка, дуже рада вас бачити. Йшли селом партизани. Напевно, я заўсёды ў сваіх стрымах альбо беларускую, альбо украінскую, а бывае такое, што і беларускую, і украінскую вмыкаю, таму мне вельмі прыемна, я іх чую, яны побач са мной, і заўсёды я зараз шчыра дзякую сваім сябрам за то, што яны новае нешта мне дадаюць, таму што я у пачатку сваіх стрымаў запускала то, што ведаю я, і зараз вось гэтая суполка, яна пашырваецца, і мы звычайна дзелімся інфармацыяй. Мне вельмі прыемна, што вы далучаецеся да гэтага такога майго прыватнага флэш-мобчыку, мабыць. Я заўсёды выкарыстоўваю музыку ў сваіх стрымах. З мяне здымаюць манетызацыю, якой у мяне не існуе, і нават калі, мне здаецца, 1000 падпісчыкаў будзе, я яе ўключу, і ўсё роўна я буду выкарыстоўваць музыку, таму што яна мне важлівей за тую манетызацыю, якая можа быць на маім канале. Таму няхай яны здымаюць і далей, а я буду пашырваць інфармацыйнае поле з боку беларуска-украінскіх суполак.
Таму монетизацию я не боюсь, что мне будут здымаць, таму кидайте мне, калі ласка, клёвыя відосы, клёвую музыку, будем яе слухаць, насалоджвацца ёю і вось такім чынам адзін аднаму дадаваць інфармацыю, што адбываецца ў нашых краінах і знаёміць з музыкай беларусаў украінскай, а украінцаў з беларускай. Гэта клёва. Абдулла Рудаки, Назимчик, вітаю, уже скучила за тобой, уже давай хочу в Минск едь. Я не могу тебе обнять зараз, але я тебе обещаю, что 2 метра вось гэтай социальной дистанции я тебе помашу ручкой. Обовязково. Так, Степан, як мы любим, давно до Димона не заходила, уже скучила так само, але мне еще, мабуть, тижні 2 потрібно, как бы, просто разобрать все то, что у меня накопилось за этот час, потому что я не поспеваю все робить. Тому, пробачте, покуль я выпала з стримів, я выпала з чатів, я выпала з такого інформаційного поля, тому що треба працювати зараз вельми багато. Хелен, щойно лайкав твоє фото в Facebook. Щиро дякую. Facebook так само прилетів. Хелен! Петро, ти теж помітив? МНМ 33627. Вітання з-за кордону. Так само вітаю з-за кордону. Я впевнена, що я так само для вас з-за кордону, тому вітанечка. Так, мабуть, нікого не пропустила. Коли когось пропустила, пробачте, але... Кейтор, пробачте, коли ласка, це один з тих каталізаторів, який сьогодні просто, допомог запілити гэты стрим. Тобто, коли пишуть вельми багато, де стрим, я реагую і розумію, що треба трошки часу прибрати від своїх справ і ось гэты фідбек від себе віддати вам. Тому сьогодні, дякуючи вам, стрим запускаю, тобто, ось я відреагувала на ваші повідомлення, я тут з вами, і сьогодні будемо обмірковувати події, які відбулися у Білорусі. У Білорусі все дренно, покуль, мені здається, тому що вельми багато людей захворіло, вельми багато людей хворіє, помирає. У нас рвуться просто телеграм-канали, які доносять інформацію. Що я можу сказати? Тут, про коронавірус, насправді, вже оскомину навіла, пробачте, тому 12200 плюс 916 людей, коли більше за 900 людей захворіло. Статистика у нас, як завжди, бреше, тому що, звичайно, ця кількість людей набагато більше, і сьогодні мені скидували так само повідомлення, що готують один з несвіжських там, я не веду стадіон, не стадіон, що це таке, некое помешкання величезне, там койками просто все забито. Ось, ми ж, ми суботники робимо, тому що треба збирати гроші на, я не веду на які справи зараз, тому що треба було об'явити карантин давно, треба було його робити ще спочатку сакавіка, а не ось вухами стріляти амаль у травні. Але нічого у нас не відбувається, ніяких подій не відбувається. Телекінов, як завжди, бреше, що все добре. Чекаємо ніяку допомогу, чекаємо гуманітарку, як завжди, у гэтej ситуації. Те, що я бачу, Україна 26 років з протягнутою рукою, і це продовжується. І, на жаль, змін аніяких. Вельми дренно. Віншую синочка з днем народження. Так, синочок мой, мой Іван Кулеш, вітанечко, вітаю народ, тут усі, так, напевно, усі, не усі, але всі своє, вельми цудовна суполка, ведаєте, що тут вельми, так, як в Україні є дуже пригоже слово, затишно. В мене дуже затишно, завжди приємно з сябрами поспілкуватись і побачити один одного. Сыночек мой, так, давайте я с Беларусь закончу. 26 год мы вот гэтай протягнутой рукой. Мы з Анатолієм Івановичем робили стрим, він есть. Кармел 1954 едем 100 гривень. Солідарність. Дякую щиро, Кармель, гэта наш пан Адам. Я з великою повагою до вас ставлюся, тому що мені вельми важлива адчуваць таксама вось гэтую падтрымку з боку наших суседзяў, з боку наших, можна сказаць, братоў, тому што мы выйшлі ўсе з адной, можна сказаць, з адной краіны. Яна ў той час не была так падзелена, як зараз, на жаль. І насамрэч нам бы аб'яднацца, дадаць зноў люлей
тим, хто зараз нас драбіць зноў і нейкую хлусню з боку нашага паўночнага суседа, паўночны, здаецца, калі альбо паўднёвы. Я пра рашыстаў зараз скажу, але ў іх справы недобрыя, яны адчапіліся нарэшце ад маёй Украіны, то бок, ну, я бачу, што ў ленце ўсё менш і менш яны ківаюць на Украіну ў тым, што яна павінна ва ўсіх бедах, які адбываюцца на Расіі. Адзінае, што клёва, заблакавала Украіна прапановваю зняць санкцыі за конт таго, што пандэмія, ой, нам ўсё так дрэнна, ой, нам так боляча, і мы тут паміраем, а дапамажыце, help. Вы атрымалі тое, што вы заслугоўваеце, рашысты, таму мая павага і шчырая да Украіны, якая трымаецца як можа, і ну, праз вось такія рэчы яна нагадвае пра тое, што ва Ўкраіне ідзе вайна. Сёння бачыла, як хлопцы з перадавой накіроўвалі COVID-19, то бок, ну, працуем як можам, хто інфармацыйна, хто ў зоне баявых дзей. Падтрымваем заўсёды, канешне, і вельмі чакаем дадому, і я вельмі спадзяюся, што гэта хутка станецца. Вось, у Беларусі, нагадваю, сітуацыя вельмі дрэнная. У Facebook стварыла суполку сваю, таму што сябры прапанавалі, і я адрэагавала, то бок мне зранку напісалі, што а дзе твая суполка ў Facebook? Чаму яе пакуль не існуе? І ну, я зрабіла тое, чаго я не рабіла дагэтуль, то бок палезла ў налады і пашукала я гэтую суполку стварыць, і ў першы дзень амаль 100 чалавек далучылася ў суполку Хелен Мінская. Яна ёсць у Facebook, я бачу, Юлечка скідвае пасыланні на яе, калі ласка, далучайцеся, там ёсць 3 пытання, мабыць 3, а мабыць, там, ведаеце, у мяне такія клёвыя мадэратары, што яны пастаянна зменьваюць пытанні, я нават сама не паспяваю сцежыць за тым, што там адбываецца, но я ім давяраю 100%, таму тое, што робяць мае мадэратары, тое, што я раблю там ад сябе, я абсалютна спакойна за гэтую суполку, я ведаю, што ў ёй усё таксама будзе спакойна, таму што там у мяне сябры збіраюцца звычайна, і яны дзеляцца інфармацыяй, яны пашырваюць інфармацыю. І ну, я не магу сказаць, што яна жыве аўтаномна ад мяне, але я абсалютна спакойна за гэтую суполку, таму што я ведаю, што там вораг не пройдзе, а інфармацыя будзе дадавацца вельмі карысная і якасная, і я сама выкарыстоўваю яе. Я шчыра дзякую Артуру Працану, якой далучыўся, і ён таксама распаўсюджвае навіны, якія адбываюцца ва Ўкраіне. Вельмі там актыўна пані Любоў наша, Любовь Васильевна, яна таксама распаўсюджвае інфармацыю, што мне вельмі прыемна, таму што я з велічэзнай павагай стаўлюся да нашай шаноўнай прыгажунькі. Белукар, Юлія Барсукова, то бок, усе нашы, яны там, і Валентин Чистяков, я бачу, також інфармацію пашырыў. Не бойцеся нічога туды закідваць, калі вы бачыце, што гэта карыснае. Полный карт-бланш, там вельмі дэмакратычная суполка, я нікаго там не блакірую, не баню, навіны не выдаляю, нават калі яны мне не вельмі падабаюцца. Таму гэта абсалютна такой, з майго боку, дэмакратычны гурт, дзе можна дзеліцца інфармацыяй, якой вы жадаеце падзяліцца, і вы рахуеце, што яна вельмі патрэбная. Так, што з вами? Давайте з вами трошки, і я павярнуся, нешта я хацела распавесці. Facebook распавела, YouTube распавела, нешта хацела яшчэ цікавае распавесці. Зараз, мабыць, павярнуся да чату і нагадаю сабе, што я хацела зрабіць яшчэ. Щиро дякую, Юлечка, что распаўсюджваете. Карантин не нужен. В Беларуси надо усилить штрафы, по-другому народ не понимает. Без маски на улице штраф 30 базовых, тогда быстрее дойдет до народа. Вось, дякую, что ты мне про карантин сказал. Я рахую, что карантин, ён, мабыць, не ў тым выглядзе, як у іншых краінах, але патрэбен быў. У любым выпадку, тому что мы, я разумею, что наши люди, яны не зовсім, на мой погляд, разумеюць, што адбываецца, але добра сёння вельмі Белукар размясціў фота, дзе на доме талерка, і галоўнае, каб зомбаяшчык быў у доме, у хаце, а ўсё іншае гэта не патрэбна. То есть, яна адпавядае 100% беларускай ментальнасці такой, збольшага, таму што, я не разумею такого. Я не разумею такого стаўлення да сябе,
Я бачу у величезной колькасці телеграм-каналаў, дзе крычаць, што ой, што вы паніку разводзіце. 12 і 200 на сёння. Плюс амаль 1000 людзей захварэла. Не, мы не панікуем. Просто амаль 12,5 тысяч людзей зараз захварэла. Гэта афіцыйна. А колькі неафіцыйна, паглядзіце, што ў стопцах адбываецца, там просто не паспяваюць капаць. Капаюць і капаюць. Вось і ўсё. І адныя вянкі, людзі гінуць, статыстыкі няма ніякой. Агульна па захворванням, то бок. Я ў Facebook написала толькі адное. Савок здох амаль 30 год таму. Але я не ведаю, чаму я павінна жыць у гэтым смярдзючым трупе. Я не хачу. Я хачу жыць у квятучай краіне, дзе дамінуюць дэмакратычныя погляды. Мне не падабаецца краіна, у якой я зараз жыву, з боку кіраўніцтва. Я абажаю Беларусь, яна вельмі прыгожая, яна вельмі уютная, яна проста гэта краіна для жыцця, але, на жаль, улада, якая зараз ёсць, яна здароваму глузду не адпавядае зовсім. Вось ад слова зовсім. Таму каранцін трэба было зрабіць. Трэба было зрабіць абмежаванне, трэба было уводзіць абмежаванне, трэба было даваць інфармацыю людзям. Каранцін, ён для таго і робіцца, каб развесці вось гэтыя суполкі. Зараз, я ўпэўнена, зараз цёплыя дзенькі насталі, і куды нашы беларусы паедуць? Правільна, есці шашлыкі. То бок, і сёння плюс яшчэ, як я так разумею, сёння дзень памяці, сёння радыніца, і я так разумею, што багато хто паехаў на кладбішча. Мая мама сказала, нашыя нас прасцяць, яны зразумеюць, таму мы паедзем, калі гэта будзе бяспечна. Я не думаю, што мае бабуля, дзедуля былі бы рады, калі б я з імі сустрэлася толькі таму, што я прыбрала на іх могілках. Я ўпэўнена, што яны былі б супраць гэтага, і у гэтым сэнсе я ўпэўнена, што не трэба такія крокі рабіць, якія небяспечныя насправді зараз для сям'і, для сябе. Мы сядзім дома, тут у мяне ніякага новага нічога не з'явілася, мы як сядзелі дома, так сядзім далей. То бок у мяне нічога не змянілася. Досі є інфо, війна і історія фронту, війна на Донбасі, битва за Русь і Україну. Загалом, думаю, варто допомогти білорусам, започати шолокостюми і робити захисні щитки, а в сусідів як з цим, не знаю. Насправді, я вже розповідала, що я не чекала, що наші волонтери, вони ось настільки відповідають моральним своїм принципам, і вони просто імгненно відреагували на ситуацію, і вони роблять від себе те, що вони можуть. І у гэтым сэнсе я бачу, што вельмі моцная валанцёрская падтрымка з боку беларусаў, і я не ведаю насправді, таму што ніхто агульна не дае інфармацыю. Трэба разумець, што ўжо самі лекары кажуць пра тое, што яны вельмі ціхенька гэтую валанцёрскую дапамогу атрымліваюць праз нейкія чорныя выхады, то бок, бяруць проста мешкі. Я не ведаю, трэба, мабыць, запіліць стрым з беларускімі валанцёрамі. Мне ёсць сярод валанцёраў сябры, звычайна, і проста я баюсь, што яны не распавядуць такую рэальную карцінку, якая зараз існуе ў Беларусі. То бок, яны працуюць, яны распавядаюць тое, што яны могуць сказаць на камеры. Мы бачым, што некаторыя людзі робяць таксама стрымы. Таму інфармацыі вельмі мала, але яны, ведаеце, яны робяць справу зараз вельмі добрую, яны дапамагаюць, як могуць. З боку дзяржавы я не бачу, каб было нейкае такое, што мы там нейкія грошы выдзелілі на дапамогу лекарам, альбо яшчэ нешта іншае. Сёння я прачытала цудоўную навіну, што прапануюць за рахунак таго, што зараз і штат нейкія кампаніі прыбіраюць там, то бок, як у Беларусі працуе. У нас не скарочваюць людзей, то бок іх, насильно ніхто не звальняе, прапачце, не ведаю, як беларуская, зразумелі. Просто не продовжують контракти. Контракти у нас кабальні, яны звичайно на год,
і калі заканчиваецца контракт, просто ну, яго не прадліваюць. Як у маім выпадку, просто не прадліваецца контракт, ён закончваецца ў мяне і ўсё на гэтым, то бок ну, далей сам. Што хочаш, то і рабі. У мяне прэтэнзій няма да маёй кампаніі, таму што мой контракт ён закончваецца і ён сагласаваны з кіраўніцтвам, то бок аб тым, што я не буду прадоўжваць далей працаваць. Я ведала яшчэ у лютым, і я пра гэта замовіла, то бок з майго боку я адразу сказала, што ну, шукайце на маё месца, мабыць, новага спецыяліста, таму што у траўні ён прыпыняецца, і я яго не буду прадоўжваць. І у выпадку маёй кампаніі, калі трэба зараз трошкі скараціць штат, ну, то бок гэта такое абаюднае было жаданне наше, і ну, тут, ну, мабыць, і не да мяне, і не да маёй кампаніі ніякіх прэтэнзій няма, то бок гэтыя дзеі яны сагласаваны былі яшчэ ў лютым месяцы. І тут у мяне ўсё роўна і ўсё спакойна, але я ведаю, што ёсць людзі, якіх не ў маёй кампаніі, з іншых кампаній там і зараз зарплатню прыбіраюць часціну зарплатні і скарочваюць штат, то бок, ну, і замовілі наши законотворцы, што яны зараз хочуць павесіць на юрыдычныя лица субсідыярную адпавядальнасць. А што такое субсідыярная адпавядальнасць? Гэта адпавядальнасць прыватнай маёмасцю, то бок усё, што ў цябе ёсць, ты будзеш адпавядаць, і гэта што самае цікавае зараз прапанова з боку фонду ідзе, то бок гэта сацыяльная наша бяспека, ёй не хапае грошаў. Вось тыя 35%, якія сплочваюць юрыдычныя лица з зарплатні кожны месяц, так, іх дзейсна стала менш, і зараз, калі будуць нейкія там мабыць, ямы вось гэты фінансавы абразоўвацца ў юрыдычных лиц, і яны не змогуць выплочваць свайго часу гэтыя сацыяльныя ўзносы, і будуць за рахунак маёмасці забіраць. То бок, ну, калі гэта будзе ўжо такое, ну, прывет, 37-й год будзе. Ну, ўсё. Няма грошаў. У прадпрыемцаў яны не грабуць грошы лапатай, нагадваю. Друзі, я настільки люблю свою країну, що сам боюсь того. Біда, що країна не любить своїх синів, дочок, но то таке, влада та країна – це різні речі. Про гендерну рівність згадала. Так. Антиструс, я тут одне скажу. Я ніколи не адмаўлялася ад Украіны, але, ну, гэта краіна для мяне, якая існавала ўсё жыццё, і я, мабыць, да яе не ставілася з той адпавядальнасцю, за якую я ставлюсь зараз. Пачынаючы з 2014 году, калі у Беларусі, трэба разумець, было акрамя прапаганды не было нічога. То бок з розных крыніц дзяржаўных, афіцыйных ішло, што гэта Украіна, яна вінная, і ўсё, што адбываецца ва ўкраіне, гэта выключна бяда украінцаў, і ніхто там ніякага далучэння да гэтай сітуацыі не мае. Разумееце, я як вырасшая дзяўчына, ну, няхай не ўвесь час, але я бывала там і жыла там, мне было незразумела, як мае бабулі і дзядулі, яны вось, ну, нейкія не такія. Як мій вуйко, він не такий, як мої братики, вони якісь не такі, моя тьотя. То бок у мяне быў абсалютны дысананс з 2014 году, і мы, мабыць, за рахунак таго, што пастаянна сазваніваліся з радзімай, то бок мае цернопольскія, яны даносілі інфармацыю, мы ведалі, што адбываецца і на Майдане, і ў Цернополі. Мне было лягчэй, ну, пачуць, што вось гэтае, паставіць фільтры, я б сказала, што вось тут хлусня, а вось тут мае родныя, яны кажуць зусім іншыя рэчы. І ў гэтым сэнсе мая радзіма, яна, ну, як ставілася да мяне добра, так і ставіцца. Я прыязджаю ў Цернопіль, я з задаваленнем хожу по вуліцы, я з задаваленнем знахожусь там, ну, то бок сказаць, што моя краіна мяне зрадзіла, не, такога не было ніколі. Мае сябры, яны як былі побач са мной, так і засталіся, я як была з імі побач, так і засталася. Мабыць, у нас не заўсёды супадаюць меркаванні, але гэта зусім не кажа пра тое, што я гатова ад іх адмовіцца. У Беларусі я страціла сяброў, так. Гэта дзейсна так. Таму што, ну, абсалютна разнапалярна ставіліся да сітуацыі ва ўкраіне. Праз Украіну я страціла сяброў тут. Ва ўкраіне не, нікога.
Усе тыя, каго я ведала, і больш таго скажу, што ў мяне настолькі пашырылася зараз суполка гэтая, што мне здаецца, у кожным куточку зараз ва ўкраіне у мяне ёсць чалавек, з якім бы я магла сустрэцца і паразмаўляць. Гэта клёва. Таму тут таксама трэба падзяляць кіроўства і краіну. Краіна не зрадзіла. А вось кіроўства, якое гэтую краіну зрадзіць, так, ёсць. На жаль, і ў Беларусі, і ва ўкраіне. Мне не падабаецца то, што адбываецца ва ўкраіне, мне не падабаецца то, што адбываецца ў Беларусі. Я больш цісну на сітуацыю ў Беларусі, таму што я тут беспасярэдня, і я магу сцежыць з боку Беларусі. На жаль, я не ва ўкраіне, і таму мне абмяркоўваць украінскую ўладу не вельмі зручна, таму што я не з вамі, я не побач, і я не адчуваю на сабе тое, што адбываецца ва ўкраіне, толькі тое, што я магу пачуць тут і свае меркаванні на гэты рахунак выславіць. Таму вось так. Я абажаю сваю Украіну, і я абажаю сваю Беларусь. Акрамя фейкаў, Петровіка. Так, ляціць мой чат, слухайце, я не паспяваю сцежыць. Давайте пойдем у рулетку, мабыць, тому што я ўжо добра з вами паразмаўляла. Нарэшце 28 чалавек. Канешне, перфекта, так трыматы. Малайцы. Алена, вітаю, шановная прыгажонька, вітаю, шановнае панство. Я Беларусь. Трэба дапісаць. Я не памятаю, ці я скапіравала свае канал Я Беларус. Гэта наш Владзімир, сябры, далучайцесь, ён робіць клёвыя запісы. Зараз пакуль ён не выходзіць у стрым, але я ўпэўнена, што ён гэта будзе рабіць. Відэафайлы, відэарысы ёсць. Просто паслухайце мелодыю ў сэрцы. Усё. Ён размаўляе беларускай мовай, ён размаўляе прыгожай беларускай мовай, таму проста яго паслухаць, а калі гэта яшчэ і інфармацыя вельмі карысная, слухайце, проста міма прайсці немагчыма. Маруся, сонечко, вітаю, моя дівчинка, дуже скучила за вами. Дайте мені ще 2 тижні, і я повернусь обов'язково до вас. Мабуть, трошки більш. Подивимось, як справи будуть у мене, тому що дуже багато роботи, її треба закривати, щоб я не пішла з хомутом на шиї. Щоб до мене потім не ставилися, що я така і пішла. Так, давайте трошки я прибираю. Зараз сходимо до білорусів, спитаємо у них, що відбувається у Білорусі. Тому що я, насправді, не зовсім стежила за новинами. Єдине, що я побачила, гэта, що у нас в день амаль 1000 людей, уже останні 3 дні, то бок 700-900, гэта лічбы страшэнныя, і мне самой, насправді, мне мама уже каже, Алена, мне самой уже починає боязно становиться, тому що, нейкая фігня відбувається, і при гэтым нічого не робить. І самое клёвае, што дзеці, які не ходзяць у школу, кажуць, што яны не будуць атэставаны за 4-ю чвэрць і не будуць атэставаны за год. То бок. Але я свайму сыну сказала, што мне важліва, каб ты быў здаровы, а не атэставаны. Таму папер-паперам, а здароўе яно для нас прыярытэтней. Таму тыя бацькі, якія баяцца, паперчык ён заробіць за жыццё, а вось здароўе, тут пытанне такое, вельмі умоўнае. Так, Патермінал. Вас завітае Запоріжська Січ. Нічога собі, вітаю. Бачите, як нас багато. Степан 140. Марусечка, сонечка, скоро повернусь до вас. Так, біжу в рулетку. Кого не привітала, Джекс, вітанечка, щирий. Привітання, сябр Джекс, який пише, мені вельми приємні є коментарі під відео, лайкос, з задоволенням читаю, коли бачу. І стараюсь відповідати усім, тому що гэта вельми треба. Грей Фалькон, вітанечка. Так, мне здається, усіх привітала. Сябри, полетіли у білоруську рулетку, поглядим, що у нас там у Білорусі відбувається. Зараз з 2 моніторів я миш. Де моя миш? Я завсюди губляю мишку. Я не пам'ятаю, у яку треба її гнати, каб яна... Так, давайте трошки ось так приберемо, каб я бачила чат.
Поехали. Поглядим, что у Беларусі адбываецца, які навіны. Амаль 12 гадзін завтра беларусы працуюць, я нагадаю. Ой. Ой. Прывітанне. Прыемнага апетыту. Благодарю. Так, побегу далей. Ешьте далей. Тям-тям. Тям-тям. Подписка. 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 Привітання. Привет, Светка. Як справи? Добрый день. Не, ви польську не ведаєте, не Добре. коверкайте іншу мову. Я ковед. Мову. Оу. Так, зараз. Почекайте хвилиночку. Я ловлю просто jeszcze мишу свою. Прибрала чат, тому що я бачу, що трошки пригальмовує стрим. Гэта ж недобра, калі мы гальмуем, правда? Таму буду глядзець вас, падглядаць у тэлефон. Прывітанне. І пабеглі далей. Опа, здравствуйте. Прывітанне. Як справы ваши? Слухайте, ну що ж ви так бяжыце ад мяне? Бачыць беларускі сцяг з украінскім зараз. Прыгожа зрабіць. Ну і што гэта такое? Яно не ўмее гаварыць. Тынц-тынц. Тынц-тынц. Ах, забыла ім сказаць, слухайце, сядзеў паліў, трэба было яму нагадаць, што з 1 траўня у нас акцыз даражае і будзе ён. Прывітанне. Здравствуйте. Як справы ваши? Добра, а ваши? Цудоўна. Як ставіцеся да таго, што з 1 траўня гарэлка будзе даражэй? Та нам похуй та горелка, ебать. А я не пьем нам похуй. О, цудоўна. А калі паліце, таксама цюцюнавыя вырабы будуць даражэй. Кто будет дрожать? І Она пахаваліся. пиздит какую-то хуйню. Она ж, блядь, ей говорят, а она, блядь, там, ну, спрашивает. А што вы Ты твары стрим пахавалі? Ты стрим ведешь, тварь, блядь? Конечно. Конечно, прямой эфир. Так давай половину бабок нам, сейчас контент сделаем, заебало. За рахунок чаго? Полову чаго вам аддаць? Половину грошей. Якіх? А ви що заробиш? Ну ты ж донатить. Я не или нет? зарабляю У в тебя своих нет стримах, я подписчиков? показываю таких, як ви. Безкоштовно. А, чисто пока? Мне за гэта збіраць гроші не трэба. А, Ти пиздиш, наебаешь нахуй чесних людей, блядь. Якіх? Ви чесныя? У якім месцы? Конечно. Конечно. У якім месцы вы Я чесныя? бы показал. Ой, блядь, убери нахуй эту, блядь, Маугли, нахуй. Каким местом? Сором Беларусі, поглядзіце. Очком, нахуй. Усе хады запісаны, да пабачэння. Шо? Шо, не шо, ужо не шо. Пахаванцы. 100% нейкія ціхары. А мабыць, і не ціхары. Не, хлопцы, прабачце, вайсковых не паказваю. Я ж ведаю, што вы тут шукаеце, але не-не-не. Па тэрмінал. А што у нас там? Трэба знайти свою мову. Так, звычайна, размаўляем беларускай, канешне. Канешне.
Хелен ще раз цю пісню про патрони подавала, переслухав, так і буде, звісно. А хто ж вам буде підносити? Ми з Любов'ю Васильівною вже про все домовилися, і ми з нею вирішили, що ми будемо допомагати. Бля, как на балконе сидел, так никто не переключал. Как только лег, так все переключают. Привет. Привітання. Я не вимикаю. А, Прямий ефір. Так що не матюкайся і не пій горілку. я матюкаюсь. Ні, ну я кажу, тому що я зараз з такими матюгальниками порозмовляла, що то капець. У мене вухи просто тільки почали відчинятися. Так я тоже так не совсем разумею, как ты моешь. Чего? По-польски? Ты полячка? Ні, не полячка, білоруска з українськими коренями. А в чим справа? А, ну так треба ж подстроиться под твой разговор. Я трохи не совсем так быстро. А это ж польский флаг сзади у тебя. Чому польський? Ну, Ні, ну коли б у вас в Ну, очах раніше двоїлось був і було 6 полос, мабуть так. Ён був би тричі польський, а так, ну, це ж сапраўдны наш родний стяг Білорусі. У чим питання? ой, что-то тебе, подожди, где что ты запикселилась? Не ведаю, що вас так не писать. хочешь. Пишуть, що телепень. Нет, ты как... Ну, А меня хоть видно? я вас добре Слава бачу, всі Богу, вас а? бачать. Вас зараз бачать 24 чоловіки. А, Усі, так усі поэтому так привіт всё запикселилось. кажуть, привітання, білоруси. Так, а ты что, не в Беларуси сейчас? Беларусь написано. Ну, Ой, білоруси, я сейчас тебе звичайно. обратно бачу. Ні, я білоруска. Я не ховаюсь ні від кого. Ясно. Ну, Я як тоже справи? коренной белорус. Ну, что-то у тебя так зависает. У меня интернет хороший, вроде бы 100 мегабит в секунду. Ну, я не бачу, каб у мене. Ты вот говоришь як справа, да? А потом я бачу, як ты губами шаволька. Ну, Я шавелишь. не ведаю, що у вас Получається, відбувається. У мене трансляція йде зі свистом просто зараз. Я ж бачу свою трансляцію. А, що? трансляция? Ну, конечно. Як ви ставитеся до того, що горілка буде дорожей? Да похуй, Головні блин, ліки пускай наші. буде дорожей. А кольки вона зараз коштує? Я Які ніщо не ліки? ведаю, кольки вона коштує зараз. Кольки горілка коштує? Горелка? А я не ведаю. Ой, я не ведом. А, ну, наверное, рублей 7 или 8. 4 Ну, бакса? до десятки. 4 бакса? Гэта кольки? Пол-літра альбо кольки? Ну, наверное, да, пол-литра. Капец. Ну, в Польше дешевле. В Польше выгоднее бухать. Не, ну, ехать у Польшу Вот за бухлом получается, мне я незручно. бутылку пива, я пью за 50 копеек, а здесь я бутылку пива пью за $1. Вот разница. Там за 50 копеек, здесь за $1. А пиво Я гэта... быў у Польшчы, я быў Чакайце, у Польшчы. там, ну, гэта ж маленькія бутэлькі гэтыя, так? И вот именно, что у нас бутылки пива стоят дешевей, чем в алюминиевой банке. А у Польши в алюминиевой банке пиво стоит дешевее, чем в бутылке. Потому что бутыльку можно сдать, а алюмишку нахрен выкинуть, и все. Не, ну чому А там ж її переробляють його? Ну, так переробляют там, у нас же не переробляют. У нас, получается, в стекле дешевле купить, чем у алюминиевой банки. Ну. Слухайте, розумієте, ідеї, яны самі з'являються самі собою бізнес-ідеї. Давайте ми гэтую склотару адчынім. Ну, ранее ви пам'ятаєте, при Сауку були, там бутельки різні збирали. Я пам'ятаю, у У нас лужах уже були гэтыя бутельки. У нас белорусы уже собирали крышарики, есть такие крышки собирали от бутылок. На Ну, вошь. от пластиковых бутылочек. Да, и покупали там инвалидные кресла там всяким деткам. Я Ну, не тоже, пам'ятаю такого. как бы, прикольная тема, но они собирали, ну, а что дальше? Куда дальше собирать? Что еще собрать нам надо? Слухайте, впершиню чую від Білорусам. вас. Ну, есть такая группа, крышарики, или как они там называются, заводы, которые принимали крышки, оказывается, вот эти пробки
ну, пластиковые, да, от Кока-Колы, от это все, у них, оказывается, еще сортность есть. То есть от минералки, от Кока-Колы, там, цветные вправо, белые улево, там, ну, всякое подноготное. Я не ведала. Да, собирали. И Слухайте. была группа еще Отчиняйте мне свет новыми очима. Мне девчина моя знакомая, она была завзятая зачинница, проводила всякие мероприемства по сбору этих крышек. Ні, ведаеце, я ведаю, што ва ўкраіне збіралі, таму што я калі прыехала ва ўкраіну, гэта быў 15, мабыць не 15, мабыць 18 год. Але я приехал в Польшу где-то в декабре. Я встретил украинцев больше, чем я видел их в Беларуси. Ну так вы що хочете без І віз? поляки, Конечно, я б я сама моталась. У мене віза зараз, мне так жаба душить, у мене віза отчинена, і Да не без 80 візи, баксів за її кажется, отвалила, а я на ходить мені туди. зараз стоїть мертвим колом. Нічого не можу з її зробити. Безвизовый режим. Прикиньте, я кладу плитку, допустим, по $12 за квадратный метр, я себе чувствую специалистом, ну, грамотным. А там украинцы готовы за 6 ложить, и пофиг как получается. Я говорю, а потом приедь мира поправ. Ну 12 баксів Ну, ви типа, загнули, Юра, я б сама вам не платила такі гроші. Мне? То що? Ну, я вельми добре роблю свою роботу. Та я вас умоляю, 20 баксів фарба в магазині коштує вон. Пофарбувала все добре. Навіщо та плітка? Надоело, пішов, перефарбував, все добре. Не, ну, в ванную комнату треба плиткой обкладывать. Я вас умоляю, я Это- вам уже 4-й або 5-й раз Ну, у меня знаете, новая есть ванна, я люди, вас которые умоляю. пользуются Я вам футболом, а кожный есть год люди, я которые ее пользуются перефарбовываю. прокладками. Надоело, Я вас вам новую перебежу, фарбу купила, хочете? все, нема питання. Я козерог, я умею переубеждать. Ой, И не, я мені за не, свою я цель. стрелець, я вам стрельну, ви що? Стрела я ще ж промазать можу, могу серця, Не, могу понимаете, інше. вы, кажется, такую самую интересную идею, что есть люди, которые пользуются тампонами, а есть люди, которые пользуются прокладками. Разница колоссальная. Ні, А ну, все равно не переубедишь людей. Ни Ні, тех, ни я ты. з вами, я Вот з вами есть, тут не которые говорят, погоджуюсь, мне абсолютно. добро и покрашено, а некоторые говорят, а я хочу плитцу видеть, ну, керамику, чтобы оно было все у кафеле, а не так, как абы как. Вот и все. Я тоже склонен к стороне, я люблю такую, чтобы было все Нет. жестко. Вот даже у меня сейчас вот тут я вот здесь ложу, вот у меня пол, сейчас вот пошла мода, вот черный ламинат, вот такой вот ламинат, вот, он черный, он грязный. Он, ну его очень трудно ухаживать, его каждый день надо протирать, тряпочкой все. Ну, людям нравится. Хорошо. Ні, слухайте, я чоловік, якому треба зміни. Мені надоело, у мене уся меблі, вона модульна, тому що мені надоело, що у мене диван там у квадратик. Я його сьогодні переробила, і він у мене зараз такий промитий. Все добре, змінила собі обстановку в кімнаті. І тому я ж кажу, у мене ванна, вона постійно перефарбовується. Вельми безподобно. Я вас слухаю, вы вельми безподобно мне. Потому что складная мебель, конечно, хорошо. Если что такое слово мужик называется, он может нафиг мебель А ну каждый що день мені мужик, коли переделывать. можна модульну меблю купити? Ви що, я вас умоляю. У У мене мене все зборне, у сортовочник, мене я нічого можу такого один нема, щоб воно підпілювати. стаціонарне було. Я все собі купляю модульне, щоб мені було зручно. Я у кухні амаль кожні А де 3-4 кулак є? місяці, видите, ганяю Скажите, все туди столи. пожалуйста. Тому, ну, нема питання. У вас сейчас идет чат, да? Детки у вас есть? Йость. Дочка, сын? Хлопчик і хлопчик. Хлопчик и хлопчик? Хлопчик і хлопчик, так. Два хлопца. Вельми безподобно. А мужика где дели? Гэта прыватная гісторыя. Я прасіла сына, мабыць, гады 2, каб ён мне зрабіў гэты паштовую скрыню. У мяне там замок вельмі, ну, дрэнна працаваў. Я, ведаеце, як пошта даставала, так падайду, там крутану нешта, яно адчыняецца, і, ну, мне зручна. Я кажу сына, ну, не так, тому що у всіх нормальная паштовая скрыня, а наша ось, ну, пальцами адчыняецца. Кажу, іди зрабі, 2 гады прасіла, іди зрабі. Ён не зрабіў.
Я іду з собаком гуляць на вулицу, такая, ой, трэба ж пошту паглядзець, круть, а яно ў мяне не працуе. Думаю, блин, навошта прасіла, так зручна было, крутанула і ўсё адчыніла. Ён пайшоў, мне падкруціў, зрабіў гэту скрыню, ўсё. Цяпер не магу пальцамі яе адчыніць, трэба з ключом заходзіць. Вось вам і мужик, ну і навошта ён патрэбен, сапсуе только. Ну ясно. А где так кто робил тогда? Не мужик? Ясно. Не верите вы в любовь, да? Я оптимист. Ну ясно. А детки так получились. Ну, ветром надуло, бывает. Просто от соотношения неземных масс, там всякие там притяжения. Ну, бачите, вы пошли далее. Я вам тут про капусту распавесці хотела, а вы и про бусла, а вы бачите, вы далее пошли про нематериальное. Не знаю, а я верю в любовь. Я знаю, что женщина и мужчина должны быть вместе. Потому что мы как два лебедя должны жить друг с другом. Знаете, вы зараз мне вот это приватно так не кажите. Я ж могу, видите, я ж такая, такая. Не ведаю, якая вы, но вы досподобны мне. Я зрозумела. Ладно, побегу далей. Треба ж спитати у білорусів, як яны ставяться до того, що горілка буде дорожей. Дякую. Дякую. До зустрічі, ще побачимося. Все, не сумуйте там. І фарбувати треба, а не плітку. Давайте, окей. Хорошенького дня. Уже вечер или ночи? Ночь, вже спати треба. Уже ночь. Ну да, я уже сплю. Все, доброй ночи. Ой, мне ж звонили. Ну все, до побачення давайте. До побачення. Фарбовать, нефиг класть эту плитку, навошта? Надоела тебе фарба, пошел, 20 баксов отвалил, купил некую фигню, я вон фарбую ванную, и она мне уже, напомню, 4-й раз я перефарбовала, зараз она у меня кислотно-зеленого колеру, з рыжим такая, вырви очи просто. А до гэтуль была такая спокойная, монотонная. Мне, буде не по мне, пойду новую фарбу куплю, знову валик, раз и все. Один день и новую ванну маешь. Нема питання. Навошта гэтую плитку класть, не разумею. Выброшенные гроши. Не, кожному ж своє. О, это сука. Ебать, при... Что там зробилось? Что зробилось? Что здарилось? Чего антиструса выделил? Ладно, я потом погляжу. На Крым выведи на чистую воду. Лена, наступний раз, коли побачиш згалену голову на темному фоні, спинись криласка, окей. Пробач, сябра, я просто, прибрала чат з монітору, тому що вельми гальмує у мене екран. Тому, гальмує інтернет знову. Тому я хочу у Streamlabs спасти, как бы, Губы обнимают мои губы, ты грустишь и смотришь на меня. Страдалец. Ах ты ж боже мой. Ах ты ж боже мой. Ты про эту галеную голову мне казал? Перший дизлайк. Да ён не перший, ён стандартный. Стоп. Кажу стоп. Пыніся, калі ласка. Вітаю, прыгажунька. Привет. Як справи? Вітаю весь чат, вітаю всіх тих, кого ведаю, кого не ведаю, так само вітаю. Все добре. Зараз працюю, тому ось зайшов до тебе. Ой, молодчинка, я бачила тебе в чаті, думаю, галеную голову побачу, я ж ведаю, як тебе галена голова виглядає. Що у вас там чувать? Так ось це саме. Що у вас там у світі живучих? Сьогодні шукаю білорусів, які ще вижили.
Ну что, ты ж не чула, что тут отбывается у Витебску у нас, и это самое, у Сморгоне, с Лонями. Ну, Мне я там могу... это самое, на Белсаті вчора были, они в новинах опубликовали, что и у телеграм-канале есть видео, и у тебе ж так само я бачив, это самое, у твоей супольности, это самое, видео, где там с могилок. гэта бачила, Там так. брали интервью вчора. Ну, вчора брали интервью, это самое у них, там на 17 тысяч жихаров каждый день по 10-12 человек ховаються. Ось. Тому там нечто відбувається жахливе. І нічого, а у Лади Штурона вчора ж був рекордний день, 919, ну, добавилося захворевших уже. І я вже не пам'ятаю, скільки там 6 чоловік за цей день померло вже. Тому у нас тут то, що відбувається, це доволі жахливе. Так що... Ти розумієш, уже ось тут сидіть орать. Ти розумієш, уже кольки можна орать, усі оруть. Усі оруть. Опозиція кричить, лікари кричать, наставники кричать, звичайні люди оруть. І все равно, погляди сьогодні, ну, у Телеграм зайшла, погляділа, кольки сьогодні на радуницю людей поперлося на кладбище. То так, я бачу сам, кольки це саме зранку, коли повертався, ну, з праці. Я поглядів, кольки кветок там у нас повсюди гандлювали, і потім кольки людей їхали на могилу. Ну, скажи, здоровий глузд гэта? Ну, разумные люди, скажи, нормальные? Не, это зусім нейкое відбувається. Люди, это ж жах, що відбувається. Тому що влади ж кажуть, що ніхто не помре від коронавірусу. Ну, ти ведаєш, про кого я маю на увазі. І люди, коли тут питаєш у чат рулетки, ну, що там і як, вони кажуть, це все фейки, це все це саме. Я не могу зрозуміти. Я кажу, у вас є хто-небудь, ну, серед знайомих або там, ну, серед свояков, хто захворів? Так. Ну, воспаление легень есть, это самое, але ж это не коронавирус, это кажуть, що не коронавирус. Тому, що ти людям кажи, не кажи, я вже наогул не розумію, що їм казати, і про що їм казати, про що з ними розмовляти. Не дойде. Так що? Пішло? Ну, так я і кажу, що покуль кожного не кранеться у нас у Білорусі, як завсюди, до той пори ніхто не зрозуміє. Так що ось такі справи у нас у Білорусі. Але ж то, що я тут довідався, що подазаним на 24-е, тільки у нашому городі 20 медиків вже захворіли. Це то, що відбувається ось у нас, ну, в нашому місті. Тому це вже жахливо. Тому що у нас вже переорієнтоване відділення, два городи на Полоцьку і на Новополоцьку. Коли после оптимизации, после этой, засталось только одно инфекционное отделение на два города. А это у Новополоцкого маль 100 тысяч жихаров. И у... Там мне без разницы это самое. Мне уже ховать нечего. И на амаль 70 тысяч это у Полоцку. Это вот на два города невеличкое отделение инфекционное. И то, что... Зараз відбувається те саме, чигуночну больницю у Полоцку переорієнтували, потім те саме, червону больницю і у Новці так само у Полоцку те саме, переорієнтували вже всіх під ковід підвіз. Це не то, ну, не то, що у Новополоцку так само у нас больничний городок свой тут, і так само все переорієнтували. І він же ж мовчить, ти розумієш? Що відбувається, це... Почекай, ще з суботника прийдуть люди. Зараз ще наповнять, додадуть тих, хто з суботника прийдуть. З радуниці тих, хто прийдуть. Так, але ж це саме. А вчора ти чула, що відбувалося? Це саме, повинна була відбутися репетиція роти гонорової варти. И ее вчера не было, а потом я читаю в телеграм-канале, что их утих
у військовій частки 3214 їх усіх особливо у спортивній залі усіх перевели і там тримаються те саме, ну, нібито на карантині. Это не глядячи на то, що 120-ю отдельную мотострелковую бригаду, это у Борисові, яка дислокується, яны ж так само удзельнічалі у падрыхтоўкі до гэтага параду, так званого. Іх так само усіх там больш за 80% усіх хворые. Уже там хтось з температурою, хтось з кашляє там, ну ось такі справи у нас відбуваються. Ну, Тому это даволі жахливо. Гэта вынік таго, што павінна, разумееш, гэта павінна было так адбыцца, калі вось такія меры прымаюцца. Па-іншаму тут ну нелагічна просто. У нас ёсць досвед іншых краін. Усе ведаюць, што гэта за хвароба. Усе ведаюць, што яна распаўсюджваецца імгненна просто. Ніякіх параўнанняў з грыпам, прастудамі, ОРЗ і іншымі хваробамі. Яна ну нават блізка не стаіць да іх, таму што яна вельмі хутка распаўсюджваецца. Сёння выйшла на майданчык, Ну, так. паглядзела. Слухай, хадзіла ў краму, паглядзела, дзіцячы майданчык. Ну, дзяцей 20, разумееш? І ў мяне вось воласы дыбам, мае дома сидять. Просяцца, мама, ну, хоць на паўгадзінкі, я кажу, дзеці, ну, небяспечна, сидзіце дома, калі ласка. Адчыніла ўсе окна, балкон, усё, што можна было адчыніць. Кажу, калі ласка, я разумею, ну, але небяспечна просто. Один поход, ведаеш, гэта як на чырвонае святло перайсці дарогу. Один раз можаш. Ну, так. Але яшчэ то самае, паглядзіш, як людзі ставяцца да таго, ну, як ось яны адзін да аднаго, ось я на працу еду, калі, ну, поўны аўтобус, і ўсе без масак. Вось гэта я не магу зразумець. Ну, нехай яны не захищаюцца, ну, 100%. Але ж усё роўна, калі хтосьці там хварэе, або там кашляе, яна захісціць іншых ад цябе. Але ж людзі гэтага не разумеюць. Яны все, я адзін там, або, ну, з аўтобусу там, ну, 3 чалавекі ў масках сидять, это самое, стоять, а больш ніхто. Паглядзіш, старые, так ты, ну, поглядишь, все неяк там пытаются захиститься, как, ну, у них там марлевки там самошитые, там у нескольких слоев, я в одной бачу, там у палец товщинёй, это самое, ну, маска пошитая в марле. Але ж все равно, и она не думая про себе, что ей, ну, люди подаются на то, что они переживут это. А іншие, ну, навогул не думают про то, что может отбыться, або там и будет отбываться. Это незразумело, на мою думку. Тому ось, и я пытаюсь уже тут другую ночь с белорусами с нашими размовляю, але ж мне здаецца, это ніхто, пакуль самого не кранецца, ніхто дагэтуль не пачне думаць. Это ось на мою думку так. Ведаеш, Так, мне мама сёння вельмі добрую рэч сказала. Мне да лямпачкі павінна быць, што яны робяць. Але я не хачу за іх пайсці раней таго часу, якой мне адведзены, разумееш? І я яе разумею. Я яе разумею. Ну, то так. То так. Я згодны, але ж это сам все роўна. Калі мы будем ставіцца абыякова адзін да аднаго, до таго часу мы нічога не зможам змяніць у нашай Беларусі. Нічога не зможам змяніць. Па-першае, все пачынаецца з табе самога. Калі ты будзеш адносіцца да сабе з павагаю, тады іншыя пачнуць да цябе ставіцца з павагаю. Это ось я так думаю. Ну, можа, я там помыляюсь у чымсьці, але ж все роўна, я так думаю. Это моя думка. Слухай, а што старшае пакаленне прынесла нам з Саўка? Здай бліжняга свайго, каб цябе не закранулася. Разумееш, тое ж самае ж і тут адбываецца. Ну, это як закон куратніка. Клюй бліжняга, сярэй на ніжняга і збірайся наверх. Это ось, гэта для мяне у тыя часы было, ну, незразумела, і зараз я не магу зразумець. Мы ўжо 26-й год живем у Саўку. Толькі гэта, ну, горшае за Савок, за тое, што было ў Саўку і тое, што зараз адбываецца. Это
ну, нельга зразумець, таму што на той час неяк больш было парадку і ўсяго астатняга. Нягледзячы на тое, што свабод не было, але ж ну, неяк людзі ставіліся адзін да аднаго з большую павагай, чым зараз. А зараз это зусім незразумела, што адбываецца. Кожны сам за сабе і мяне нічога там Але, не хвалюе. але ведаеш, я кажу, я жыву не ў саўке, а ў смярдзючым трупе. Не, ну я кажу про тое, што ось зараз, калі мне пытаюцца, ну там, напрыклад, аб маім узросце, я кажу, я і ў войскі это самае, ну, радзянскім служыў. Таму я добра ведаю, што адбывалася. Я сам быў з шматдзетнай сям'і, 3 дзяцей у нас было ў сям'і. Я самы старэйшы быў. Я памятаю, як прыкладна там у 85-86, калі у нас одна крама толькі была на горад, это самое, ну, дзе шматдзетныя отоварваліся, там, інваліды, Так. там, пенсіянеры. І это самое, прыходзіш у тую краму, там адстаіш 1,5 гадзіны. Потым табе дадуць 200 граммаў варонай каўбасы, это самое, сметанкавага масла таго ж самага, і кілаграм костак. Всё. Ты гэта все берешь, тягнешь додому. Там яшчэ там грэчкі там дадуць, колькі там кілаграм было это самое запаковано. І все, ты гэта прыносіш, і бацькі задаволеныя. Я вось гэтага для сваіх дзяцей і для сабе я не жадаю. І вось калі мне кажуць, што як все добра было это самое пры Радзянскім Саюзе, я кажу, вы там жылі, вы ведаеце, што гэта было. Я памятаю, як цыгаркі тыя самыя не купіць было. Калі да таксістаў падыходзіш не для таго, каб ехаць, а для таго, каб купіць гарэлкі той же самый, або там чагосьці іншага. Это, мне кажуць, што як все добра было пры саўке. У саўке не зараблялі, у саўке давалі і не вучылі зарабляць. Там, разумееш, кажуць, дзе ўсе прадпрымальнікі? Хто навучыў быць прадпрымальнікам? За 26 год у нас няма стратэгіі, у нас паняцця няма, што такое бізнес-план, навошта ён патрэбен. Ты калі кажаш, у мяне бізнес-план, глядзяць як на дурня нейкага, на халеру ён табе патрэбен гэты бізнес-план. Галоўнае, каб грошы былі, адчыніся, там усё задалі, ўжо будзеш лапатай грызці грошы. Разумення няма, разумееш? На жаль. Не, зараз, калі мне кажуць, што это самае, што кажуць, што ось там маршрутчыкі там добра жывуць, тыя самыя таксісты жывуць добра. Я кажу, а вы спрабавалі? Я тут размаўляў з адным хлопцам, ну, чат-рулет таксама. Ён з паўднёвага захаду там. І вось это самае, ну, не буду такое казаць. Ён кажа, я ўзяў там у лізінг 3 машыны таксі там зрабіў у сваім месцы. І кажа, я кажу, ну і што ты з гэтага маеш? Он кажа, амаль нічога, таму што заробак трэба выплошваць тым самым, КСЗН той же самый выплошваць кіроўцам. І это самае, ён кажа, і 2 разы на год яшчэ патрэбна тэхагляд праходзіць. А ты тэхагляд праходзіш, табе раз на паўгады патрэбна на поўную сплошваць падатак той же самый, дазвол на кіраванне. І это самое, ён кажа, у мяне столькі грошай уходзіць у пустую, кажа, а это ж яшчэ патрэбна і аўтоўкі абслугоўваць і ўсё астатняе. Это таму, калі кажуць, што у нас усе добра жывуць, і вось калі з украінцамі тымі самі размаўляю, яны кажуць, о, у вас там все добра. Я кажу, ну прыязджайце до нас і пажывіце з паўгады. Вот і вы будете добра ведаць, што і як у нас адбываецца. А тое, што вам кажуць па тэлебачанню, так это неважліва ўжо. Ты памятаеш той момант, калі ў 14-15 годзе сюды масава пачалі прыязджаць з Донбасу, з Луганску людзі. Я ведаю, таму што я дапамагала ў той час, мы збіралі дапамогу. І ведаеш, мне смешна было, таму што яны прыехалі ў нейкую такую квятучую краіну, дзе прыйшло там грошы цябе далі, велічэзную хату далі, працу далі, там служанку далі, ўсё нешта далі. І ведаеш, у іх такія вочы былі, што алё, гараж, а чаму нам кажуць, што трэба працаваць? А чаму нам далі там
ну, некаторая маёмасць, але не на пастаянну, на некаторы час, там, на месяц, на два, а далей ужо самі. То есть, разумееш, у людзей такі дысананс быў абсалютны. Я памятаю, я з імі размаўляла, кажу: алё, гараж, мы самі выжываем. Мы выжываем. У нас няма вось такой, ну, квітнеючай Беларусі. Гэта вы па телеку набачыліся. І што ты думаеш? Месяц-два, паловы з іх, я возила коробки з продуктами. Половы няма. Дзе? Хто Польша, хто Румунія, хто куды, вось толькі бы далей. Я кажу: вось цікава, а эканоміку Беларусі дапамагаць, рабіць не трэба, не? Яны так упэўнены былі, што тут усё, тут Амерыка, разумееш, квітучая Амерыка з гэтымі дапамогамі, з гэтымі усімі коштамі, рахункамі. Я кажу: алё, гараж, не-не-не, тут так не... Альбо ты ідзеш працаваць, як усе, альбо, ты будзеш нішчы па памойках лазіць, як усе іншыя, якія не працуюць, няма пытанняў. Тут такое не працуе. Ну так. У 14-м тут до нас были, проезжали, и у нас працевали, на моем заводе, это сам, працевали из Мариуполя, хлопцы были. Так вот, коли они тут пожили, некий час, а потом уже опошний съехал, с нашего места, съехал это самое, наприкінці 15-го. Як яны казали, лепей мы будем жить там, где стреляют, чем у вашей краине для життя. И все, яны... Потом уже опошні з'їхали, і з того часу вже про їх ніхто вже сюди не збирається. І ось це саме, коли ось я зараз так само розмовляю з українцями, там, з нашими, наші вже, їм не треба нічого казати, я у їх весь час тільки питаюся, скільки ще ми будемо терпіти, то, що відбувається у нас. Одразу або хтось там уходить, або хтось там, починає ніяку тему розвивати далі. Але ж, як тільки починаєш з українцями розмовляти за Білорусь, вони одразу починають казати: ми самі бачили, добре ведаємо, що у вас там, ви там добре живете, ви країні бачили, там ви того не бачили, ви этого не бачили. Я кажу: добре, приїжджайте, поживіть. Так. Я вам допомагу. Нас з тобою Крим вітає. Айдер. Привітання. О, Айдеру вітання, я його там привітав. Ось, так що... Ось. Крим – це Україна. Нагадую, хто забив. Это самое. Тому ось это самое. Я і кажу, що то, що у нас відбувається, до того часу, покулі це кожного не кранеться, наши белорусы, их не переломишь и не примусишь них думать иначе. Але ж уже зараз вони починають думати. Зараз уже всі Тому що припекло, розумієш? Виходили на площу, ось було пофігу. Я нагадаю, що про нас сказали. Опозиція дурная, опозиція неразумная. Гэта трэба было рабіць яшчэ ў снежні, калі была магчымасць, калі быў запал, калі мы маглі збіраць багата людзей. І, мабыць, зараз бы гэтай сітуацыі не было, разумееш? Калі б мы паказалі ўсю моц, мы б і каранціна дабіліся, і вось гэтых розных рэчаў, якія бы зараз забяспечвалі нам абарону ад хваробы, мабыць, і Захад бы пачаў дапамагаць, разумееш, не толькі грашыма. Зараз, кажуць, Беларусь атрымае дапамогу. Якую? Грашовую? Я вас умоляю. А куди яна пойдзе, гэта дапамога? Куди яна пойдзе? Ось пытанне, ось такое цікавае. Куди яна пойдзе? Мы яе не побачим. Наши медики сидят без захисту, без всего, что им необходимо на данный момент. У них ничего нема. Яны сами купляют те самые маски, так. Купляют все, что им необходимо. И потом яны з гэтым працуют. И коли, я ось пытаю, у меня есть у кого пытаю. Ось это самое, я пытаю, чему так отбывается? Мне кажется, что, я кажу, что ось я у транспорте, а мне кажется, это самое, что, каже, я лепей додому, там, не глядячи на то, что 5 километров амаль идти, каже, это самое, я лепей пойду пехом, а лишь это самое, потому что, полный день сидеть у этой массы, это самое, усім остатнім, немагчыма. Так, и это самое, тому кажется, что
ну, адпрацаваць змену сваю, так? А потым кажа, што лепей прайсці по гораду, так, щоб, ну, нідзе там ні з кім не сустракацца, там нічога, это самае. Але ж просто падыхаць троху. Это вось тое, пра што вось нашы медыкі думаюць. Я тебе честно скажу, я сегодня ходила у краму, ну, колькі я там часу витратила, мабуть, хвилин 10-15. Маска і пальчатки. Ну, пальчатки, звичайно, хірургічні у мене є. Слухай, я прийшла додому, дихати нема чим. Я вже хоче гэты пальчатки здираю, гэту маску здираю, хоч трохи подихати, вийшла на балкон, тому що, ну, немагчимо. Залипає маска, тому що зараз повітря, воно таке сухое достатньо. Бляха, я покуль дійшла, Ну так. яно у мене все тут побач, розумієш? Я буквально 10-15 хвилин побула, я дзвоню мамі, кажу, боже, як ти цілий день у гэтых пальчатках, у гэтай масці? Гэта ж, ну, просто, мама каже, Алена, можна просто ось скуру, ну, яна шелушиться вельмі. Каже, ну, гліцеринові гэтыя креми, обробляю руки, тальк, крахмал звичайний, нешта там, каже, тому що, ну, немагчыма вельмі рукам складана ў гэтай ситуації. Я кажу, боже, мама, як ти цілий день, 12 годин зміни йде, я кажу, медики, это самое... а гэты увогуле, поўныя гэта амуніцыя, гэты акуляры, я ж кажу, гэта жах просто. Ну, разумееш, у мяне ў сям'і, ну, мы близко до гэтага знаходзімся. Я за маму вельмі зараз пяклуюся, тому што, ну, мне страшно, я тебе честно скажу, тому што яна сидіць, ну, можна сказаць, на перадку усяго гэтага, то бок яна сустракае, яна праважае. І, блин, я кажу, боже, беражы сябе, тому што яна кажа, я ад сябе раблю ўсё магчымае. І паветра ў яе адчынена пастаянна вакенцы, яна ў масцы, яна ў пяльчатках, яна прыбірае заўсёды вакол сябе тэрыторыю. Але ж разумееш, я разумею, што нейкая курва, якая зараз вийшла без пальчаток, без маски, з громадянського транспорту. Яна прийшла, харкнула, чихнула і привіт. Все, розумієш? Ні за що, ні про що, просто. Я ж про що і кажу, що треба, каб кожний білорус, калі ось там хворий і не хворий, або це саме, каб кожний, ну, калі не собі, то інших, ну, каб ось одягали маски, все це. Але ж у нас ніхто про гэта не разумее. Это з одного боку. З іншого боку, взять ту самую, ось у нас на заводе, у нас охрана, ахова. І ось це саме. Яны що? Ти коли проходиш проходную, яны самі стоять, ось FP3, это саме у масках, у окулярах, ось у гэтых, які это саме, а з тебе потребують, кажуть, здимай маску. Там народу шмат, это саме, ну, на проходной стоит. Здимай маску. А навошта? Я кажу, навошта? Я кажу, а ви, кажу, здимайте. Ти ведеш, що вони мені кажуть? Нам положено. Ідентифікувати. Тому що, ну, підприємство таке, що, ну, туди не кожного пускають, там і все інше. Ну, так, ні, я не про то. Добре, це можна все зрозуміти, там все, але ж головний врач нашого підприємства, який був начальником штабу місцевого нашого по боротьбі з коронавірусом, він на всіх супольностях місцевого рівня був, потім він всіх їх, у його потім знайшли коронавірус. Його на самоізоляцію посадили, у виніку посадили на самоизоляцию гарвиконкама, нашего мэру посадили. Это дякуючи ему, это самое. И там навогул то, что творилось, это не зразумело. А після гэтага я ще кажу, что з нас потребують, каб мы здымали гэтай маски. Все это зусім не зразумело, это то, что наши улады роблять. То капец, Вова. Просто капец. Жахливо. Ну так ось я про то і кажу. Ну, ось так і відбувається у нас. Это повсюди. Я гляжу зараз, що на МАЗі на тим же самим відбувається. Розмовляв з Жодіна, це саме, з людьми. Всі кажуть, читала, що відбувається. Гук, я тебе не чую. Так лепше.
лепей. Ну, так это самое, ось спынілі Белджилі. Па-першае, тое, што там таксама хварэюць шмат, а па-другое, тое, што запчастак яшчэ з Китаю няма. І вось атрымліваецца тое, што тут у нас все одно за одно чапляецца. Гэта лагічна. Тое, Так што што? яно верна будзе па ўсіх праходзіць, гэта было вядома яшчэ з пачатку зімы, разумееш? Гэта ўсё было вядома. Быў досвед іншых краін, можна было выкарыстоўваць іх опыт, праецыраваць на краіну, я разумею, усіх не прыпыніш, но ніяк, таму што мы маленькая краіна, і ў нас няма, скажем так, рэзерваў. Але ў той жа час, ну можна Ну, было, то так. разумееш? Па-другое, вынікаў же ж не робяць. Паглядзі, што зараз будзе з малым і сярэднім тым прадпрыемствам, якое засталося. Яны проста загнуцца адначасова, таму што няма грошаў, няма абаротаў. Аренду плаці, падаткі плаці, сацыяльныя взносы плаці, паўсюль плаці, разумееш? Яны не выжывуць. І пабачыш, мы яшчэ хутка праз год пабачым, як выехалі адсюль некалькі тысяч людзей, таму што ім проста, выбач, ну, няма за якія рахункі есці. Вось і ўсё. Яны астатнія скарбы зберуць і за мяжу, таму што ўсё. Трэба неяк выжываць. То так, але ж это самае, тут я размаўляў з нашымі беларусамі з Польши, і яны кажуць, я пытаю, кажу, ну, вы сидите на самоизоляции, так, кажут, сидим на самоизоляции. Я кажу, а ну, за кошт чаго вы сидите? Яны кажуть, польські улады, кожному, хто там, ну, офіційно працює там, або це саме, виплачують по 100 злотих на день. По 100 злотих на день, на кожного. Яны кажуть, ну що, ну, нехай там багато не поживеш, але ж, ну, все равно там, ну, на харчі хапає, там на той, як жити хапає. Все. Так это Польша. Ну, не глядячи на то, что там у 4 рази более, чем это самое, ну, жихаров в Польше. И кольки я ще туди приїжджаю працювати. Ну, нехай так по виниках грубо 45 мільйонів. Ну, нехай так. Але ж все ровно. Поглядишь, нехай там по 100 злотих. Ну, я докладно не ведаю, кольки это каліну доляри перекласти. Ну, это... Тут я тебе поясню, тут не столькі яны хвалююцца і пяклуюцца за людзей, колькі яны тармазяць вось гэтае прыпыненне эканомікі. То есть чалавек, які атрымае грошы, ён усё роўна іх страціць, а з гэтых грошаў яшчэ і падатак пойдзе, разумееш? І такім чынам яны не даюць проста ўпасці эканомікі. Тыя рэзервы, якія зараз ёсць, яны зноў-такі ў працэс ідуць. Людзі ж не вывозяць іх за мяжу, яны ж не купляюць сабе ў дэпазіты, разумееш? Як немцы зрабілі? Так, яны дапамагаюць, але ў іх па прынцыпу, што, калі ласка, калі ёсць магчымасць зарабляць, зарабляй сам. Няма магчымасці, дзяржава падтрымае. Але дзяржава гэтыя кошты, яна іх у выглядзе падаткаў зноў атрымае. Такім чынам яны вось гэты, ну, умоўны, я не ведаю, як убытак, яны капіталізіруюць, разумееш, у падаткі. Так, то бок яно павяртаецца, нехай у меншым, але павяртаецца, і такім чынам яны не даюць прыпыніцца эканомікі. Эканоміка ўсё роўна працуе, некаторыя прадпрыемствы працуюць. І за рахунак гэтага падтрымка грамадзян з боку дзяржавы. Так, умоўна яны выкарыстоўваюць рэзервы, але гэтыя рэзервы яны ж у краіне і застаюцца, разумееш? Яны ж не вывозяцца нікуды. Да, так, это уклад на будущее. Да. Это уклад на будущее. Да. Не на то, что там праз некалькі месяцаў може адбыцца там або год. Але ж это самое, все равно, это, ну, вкладено в свою ж экономику, там, вкладено в своих же жихаров, там все. А у нас что? У нас может все скончиться тем, что почнут або съезжать в Беларуси, або это самое. Нас и так засталось уже 9,5 миллионов. Дайте ЕС, дайте МВФ, дайте хто колькі можа, разумееш? Так. Не, ну, калі б это было, ну, на медиков, а то мы сами на мола гроши збираем, потом это самое, я сегодня на Радио Свобода, яны ролик выклали это самое, про то, як у Витебску
эти все господары ресторанов, там всех рестораций, Так, так. яны готовят для медиков это самое ежу и продают ее на это самое, ну, Я, калі не Да, нет, памыляюся, больш за 2 мільёна даляраў, альбо, ну, я так разумею, што там велічэзная просто сума была сабрана на мола-мола, таму што амаль кожны беларус долучыўся Так, да так, гэтага, так. разумееш? Я кажу, я там 5 даляраў закінула, ну, мне, ну, моя совесть, умоўна, яна вычышана. Ніфіга, зараз яшчэ там 10-15 даляраў закіну, таму што гэта працуе, я бачу вынік, то бок я бачу, як працуюць валанцёры, фідбэк пайшоў, мне не жалка гэтых 15 даляраў. Разумееш? Няхай ідуць, так. і, ну, гэта рэсурс, Ну так, якой... але ж это самое, медики, выбачь, я тебе троху перебью, медики показывали, тут есть ролики, это самое, где они показывают то, что держава закупляет, вот Так. там это самое все. І як яны разваливаются на их одразу, як яны их только одеваются, это самое. И то, что волонтеры купляются, это самое, и передают медикам. Это две іншие розницы. Это две іншие розницы. То, что волонтеры, где они там добывают это все, это уже іншее. Але ж, гляди, что одразу отбывается. Тут считаю, что медикам передали в Витебску, одразу же этих самых всех, ну, начальников отделения у всех, их у прокуратуры почали тягать за волонтерскую допомогу. Питання, що про те, що як ви це отримуєте, як ви це все використовуєте і все інше. Куди медики? Що вони пойдуть це саме генерувати, коли їм потрібно це самі. Так. Це незрозуміло під час пандемії таке ставлення до своїх же медиків. Ось це я так само не можу зрозуміти. Тому... Гэта жах просто. Тое, што мы бачым, я ў страшэнным сне не падумала бы, што я буду вось настолькі абмежавана, разумееш, у мяне, ну, і ў цябе, по большому рахунку, нават абіраць зараз няма з чаго. Альбо ты прымаеш тое, што адбываецца, нават пратэст не можаш зрабіць, таму што гэта таксама небяспечна, і ўсё вакол цябе зачынена. І разумееш, у нейкім склепе сябе адчуваю, альбо я выжыву, альбо не выжыву. А калі не выжыву, ну, халера яго ведае хто, а мабыць ратаваць не будуць, таму што не будуць паспяваць, разумееш? Не, зараз галоўнае дапамагчы медыкам. Так. Это ось першачарговае тое, што патрэбна зрабіць. Это дапамагчы медыкам. Таму што калі мы дапаможам медыкам, я сам паклаў 70 рублёў, ну, это самае, все, пералічу. Але ж это самае, калі мы ім не дапаможам, нам уже тады некаму будзе дапамагчы. Так, згодна. І вось гэта першачарговае тое, што зараз патрэбна рабіць. Все астатняе это ўжо не важліва. Там с астатнім мы будем разбираться пасля таго, як мы гэта пераможам. Так, так. Эту хваробу і ўсё іншае. Таму што калі нас застанецца адзінкі, мы тады навогул нічога не зможам зрабіць. Калі мы зараз дапаможам медыкам, тады медыкі дапамогуць нам, і нас будзе болей. І людзі будуць бачыць тое, што робіць улада, і тое, што робім мы самі. Слухай, і пасля ўсяго гэтага ён яшчэ зменьваць Канстытуцыю збіраецца і балатавацца на новы тэрмін. Слухай, ну, валізу збірай і за мяжу. Гэта адзінае, што цябе застаецца зрабіць. Не. Не. Я просто ў шоке. Ну, бачым. Бачым, чым гэта все скончыцца. Таму што, ну, я калісьці быў, это самае, я быў нашего белорусского народу, я был, ну, як это сказать, ну, я верил в то, что мы что-нибудь сможем изменить. Але ж тягом часу ось гэтых всіх 20 апошніх гадоў, тое, што я бачу, што адбываецца, як людзі рэагуюць, ось толькі ў 17-м мяне задавальніла тое, што калі пачалі всім лісты шчасця прыходзіць, калі падатак на тунеядцаў ввели, і калі людзі, калі кожнага гэта кранулася, і все пачалі выходзіць на свае плошчы по сваім месцам, ось тады мяне это задавальніла. І я на той момент, я уже думаю, ну все, уже все. Але ж улада що зробила? Скасувала податок. Пачакай. І одразу все... Пачакай, яны з 1 траўня зараз поўную камуналку врубаюць. Я ведаю. Але ж
Ты ведаеш, як яны хітра ўсё гэта зрабілі. Камуналка камуналкаю. Вось калі гэта быў афіцыйны падатак, тады это людзі ўжо ведаць, Ну, так. за што. А тут яны атрымалі вось гэтыя лісты, там, ну, вось там камуналка, а можа камуналка это будзе, ну, там, не зусім даражэй, чым было раней. Ну, там, так, яны будуць патроху, але не ўсё роўна этой грошы выплывуць. Але ж яны это ўсё расцягнуць на нейкі час, і людзі амаль што не заўважаць, таму гэта... Ай, не скажи, я свою комуналку рахую добра. Але у мяне таксама тут прапісаны адзін тунеядзец, таму калі мне прыляціць, там прыляціць у ответку такое, што мала-мала не будзе. Таму тут, ну, все умоўна. Ну, можа, это все умоўна, я не кажу, але ж это самае, ну, все роўна, пакуль это кожнага беларуса не пачне кранацца до таго часу, мне здаецца, я ўжо, ведаеш, я ўжо стаў пессімістам да нашых Не, беларусаў. а ну набірайся аптымізму. Таму Паглядзі, я до вас далучылась. Паўгады каналу, 600 чалавек амаль на канале. А ну, дзе Ну, твой Алена, аптымізм? ну, раскидывали же виды твои повсюду, это самое, распаўсюдживали. Ну, тут все проклали. И ты, кто в чате зараз, и ты, кто это самое, ну, наши сябры агульные. Все докранулись до гэтага. Тому, Алена, это наша супольная вся перамога. И тому я приєдновуюся до тебе, приєдновуюся до наших сябров всіх в чаті, до наших агульних сябров, блогерів, які тут у нас, это самое, ну, наши супольные с тобой сябры. И тому я кажу, что, ну, это агульная твоя перемога, это наша агульная перемога. Я так само собі лишу, я так само собі лишу это самое, до твоей перемоги, ну, удзейнічаў там, ну, нехай там кожны потроху, але ж агулам это все атрымліваецца вялізная праца. Таму набірайся аптымізму, ну, паглядзі, якая у нас суполка цудоўная. Таму, ну, каб я больш не чула, што ты пессімістам стаў. Нам яшчэ з тобой сцяг трэба на плошчы расцягнуць. Я кажу, што за 26 гадоў, калісьці это самае, у 94-м мой молодший сын народился. Вот когда обирали вот это все. А жонка у меня народила на Полесье, там, где она сама откуда. Это Лунинца. И вот это самое. Я кожные выходные свои, а у меня кожных 10 дней было там, амаль 4 дни были выходные. Это самое, ну, 4 дни на декаду. И я мотался, это самое, весь час в Витебску на Бересте туда, это самое. І ось аднойчы я сустрэў деда. Деду на той момант было 93 гады. Ой-ой. І ось это сам. Так, і ён 901 году, калі я, ну, не это самое, ну, так, дакладна памятаю. І ось мы з ім сустрэліся. І потым мы з ім, ну, так, ужо я зранку пачынаю, що, ну, спускайся зверху, каже, это самое, я тебе зараз сваім сырам пачастую. И вот это самое, ну, на белорусской мове все это, мы с ним так сидим, и девчонка там с нами в купе была, так само до Витебска ехала. И она, ось, батька, тут обрали, все, и он каже, такой, повертается до її, яким тобі батька. А потом так до меня повертается и каже, ты коли-нибудь цыганов працовитых, толковых бачив? Я кажу, не, ніколи. И он каже, а это больше хибно, это цыганский батько. Я кажу, а ти що, сосечкою стояв побач? І він каже, я з його маткою просплод жив. І ось це, ну, добре, я тобі потім один на один це саме, тому що може тут глядять це саме. Чуєш, пишуть, син аніматного нового президента не бачив. Ось, это самое. Ну и вот с того часу, и, ведаешь, на той момент дед сказал, я ему кажу, ну нічого, кажу, зараз собрали, про 5 год обера меньше. И он каже, ніколи гэтага не буде, это дед мне той казав. Я його ведаю з дитинства, ведаю, що він собі уявляє, тому каже, він хутчэй Беларусі крові потопить, чим він свою владу здасть. І ось 26 годов уже минуло, и я, ну, переконався про те, що дед на той момент був правий. Готуйся, буду підносити тебе, як у той пісні. Ну, добре, добре. Ну. А лента за лентою набою подавай.
Слухай, я кажу, мені так приємно, розумієш? Я різні посили чую від українців у бок білорусів і від білорусів у бок українців. І мені так приємно, що я, видиш, я некий симбіоз білорусько-української суполки, і мені, я загубила його. Ні, я його загубила. Дімон, вітаю. Дімон, мені допомога треба у стрімлабі, мені там нешта не працює. Але гэта такое. Гэта наш, я беларус, і гэта наш Владимир. Мне вельмі прыемна, што ў мяне ёсць такі цудоўны сябар. Я не ведаю, спрабую зараз яго яшчэ раз пашукаць, таму што ён працуе. Але, гэты чалавек з досведам пра беларускі, пра патрыятычны абсалютна. Мне вельмі заўсёды з ім цікава. І сябры, канал Я Беларус, трэба яго падтрымаць, трэба падпісацца. Я яго заўсёды гляджу. Ён выпускае ролічкі невялічкія. Давайте спрабуем Вову знайсці. Лёш сюда куда-нибудь, чтобы ты вообще видел это. Здравствуйте. Ты не Вова. А какой я не Вова? Расскажите мне. Ніякой, зовсім. Я понял. Не А вот флаг сзади себя. Не пригожий. Кто? На жаль, згубила сябра свого. Ай-яй-яй. Так, пробачте, мені тут треба ще ось так поставити. Як я так могла? Ти вже тут? Тоді до наступної зустрічі. Маякуй мені, я, покуль за стриму, трошки у мене є справи, я покуль випадаю, але обов'язково відновлюся. І ми з тобою ще порозмовляємо. Мені вельми приємно з тобою розмовляти. Я вельми ставлюся до тебе з величезною повагою. Тому, не здимай маску, нехай вони неяк по очах, що ли, ідентифікують. І пам'ятай, що у нас з тобою є єдина справа, нам треба його повернути во всі державні установи, тому тримаємося. Я впевнена, що у нас усе попереду, і ми відстаємо своє право бути білорусами. Тому що ми сапраўдныя ліцвіны, баявыя і, як нам кажуть, змагары. Змагары. Хелен, ты чудо, спасибо, что ты есть, классно сегодня выглядишь. 100% я веду, кто это, але ладно, давайте интригу застанется пока. Так, я цудовно выглядаю, але мне треба... Ой, пробачте, я не буду, мне тут, бачиш, така гулька, я не буду її розплітати, так, я думаю, як Дімон зайде у чат, треба буде одразу так волоси тих-тих-тих-тих-тих розпустити, і така пригажунька сидиш. По типу така, побачила, що Дімон у чаті треба волоси розпустити. Так, що, так, зараз у мене затримочка буде за доната. До чого дійшов прогрес? Так. Не каблук. Не каблук. Не, я веду, что не каблук. Не. У нас, як это кажуть, зараз я тебе трошки, мабуть, патролю. У нас все демократично. Ти мені віддаєш свої гроші, і ми кожне тратимо своє. Все демократично, все як ми любимо, Діман. Я забула тобі сказати, ти завтра працюєш сьогодні, тому що кризис в Україні, і тому, ти ж розумієш, що треба працювати багато тепер. А у нас з тобою свято. Тому, сябри, підтримаємо Дімона, тому що він збирає на свято. Ви ж розумієте, що його треба обов'язково ось задонатити. Заходите до Дімона, канал «Друг мами Владимира». У Дімона скоро свято буде, йому треба збирати гроші, тому ви зайшли на канал, донатик закинули. Він стартує так само з 1 гривні, тому, видите, я до його така захожу, і він каже: Лена, я так довго пропрацював увогулі. Тому ось так. Щиро дякую. Щиро дякую за підтримку. Ми збираємо для наших сімей, ми збираємо для наших лікарів. Нагадую, білоруський мола-мола, ресурс, білоруси, коли ласка, допомагайте, тому що зараз фідбек ми бачимо, волонтери працюють вельми слажено, вельми добре. Тому ресурс мола-мола вельми легко знайти в інтернеті, вельми легко задонатити з картки, можна задонатити з... там не донати, я не збирають на рахунок, і можна з любого, мені здається, терміналу закинути гроші.
Тому, калі ласка, допомагаємо нашим білоруським волонтерам, тому що вельми складана у Білорусі ситуація. Беларусь, Украина, сестры, браты, сябры. Так, поддерживайте нашу схільную сям'ю. Так, Димон, ты тут... Гэта апгрейд, разумееш, пакуль мы збіраем на свята. Вось давай, калі на свята зберем, пачнем на сям'ю збіраць. Ты ж трохі вось, этапы, зараз ты про сям'ю сказаў, і яны падумаюць, што трэба і на свята, і на сям'ю адно і тое ж данаціць. Спачатку мы збіраем на свята, ты ж разумееш. Глядзі мне. І нагадываю, друг мой Владимир, заходзім у чат, і абавязкова, там ёсць у апісанні у яго пасыланне на донат, заходзім, мінімум 1 гривню, а яшчэ лепш подписываемся на Patreon і падтрымваем, таму што, Димон, што? Трэба збіраць на свята, правильно? Падтрымваю 100%. Так, я бачила, да мяне тут зайшоў яшчэ АЭДР, я так вельмі скромна прывітала Крым, Крым це Україна, нагадваю, я зараз хожу ва Україну, тому що пасля такого цудоўнага беларуса ісці далей да беларусаў, мне здаецца, не. Я чула, што ва Україні будуць адчыняць рынкі. Зараз спытаем. Вітаю. Да. Здравствуйте. Як вы ставіцеся до того, што адчыняюць ваши рынкі нарэшце? Положительно, конечно, как еще. Добро. А что наконт карантину кажете? А вы это смотрите? Вас плохо слышно, запаздывает видео. Бывает такое, ничего. А вы на белорусском, я просто первый раз слышу. Так, звичайно. Розмовляю білоруською мовою, так. Да, так що я можу на українську мову перейти, ви мене будете розуміти? Я вас чудово буду розуміти. Я завсёды з українцями розмовляю родною мовою, яны родною мовою, і ми одного чудово розуміємо. У нас схожа мова, тоді я думаю, що да. Відкривають ринки, це дуже добре, тому що ми вже другий місяць вже без грошей, хто не отримує ніяких виплат по допомозі за пенсіонерів. І взагалі прийшов час. Поддерживайте, сябри. Ми бачимо тільки цифри по які не заболіли, і я не знаю таких людей. Як ви цілком ставитеся до ситуації, яка відбувається зараз в Україні? Тобто, що прогнозують, як будете відновляти економіку, як будете повертати у стан? Я вам скажу, що ситуація, як для мене, і те, що я бачу, і те, що у нас зв'язано і з економікою, і зв'язано з тим, що у нас є окупаційна війна, ви ж прекрасно це знаєте, це все на нас дуже впливає, і чесно, я не знаю, що буде завтра. Я за себе кажу. Тому що ми обрали нового президента, але перше те, що ви знаєте по поводу ринків в нашій країні, це вже є перший випадок того, що президент не розуміє, що взагалі приходиться з людьми, і що люди починають бастувати, тому що їм треба їсти. Як мінімум підприємцям, які вкладали працю свою, і також це люди всі, які не мають мільйонів або незажиточні, залишилися майже без грошей. Це дуже прикро, і я, мабуть, багато з українців переживаю за цей період. Тому що застій в економіці, це відображається на всіх. Це однозначно. Так. Тому це дуже така небезпечна ситуація на самому ділі.
Ну, ведаеце, запаребрікавыя у іх таксама зараз вельмі складана, таму што вельмі багата хварэе, плюс нафта іх абваліць, а гэта асноўны іх прыбутак быў. Таму зараз яны на дупу трошкі сядуць і падумаюць на тым, што яны рабілі ўвесь гэты астатні час. І я вельмі спадзяюся, што гэта сітуацыя будзе спрыяць таму, што пад юрысдыкцыю Украіны ўсё ж такі павернуцца захопленыя тэрыторыі, гэта Крым і Донбас звычайна. То бок ім зараз цягнуць яшчэ і гэтыя тэрыторыі вельмі складана будзе. Таму, мабыць, гэтая сітуацыя і ў Украіне на руку пойдзе, таму што вы ж усё ж такі ідзеце мірным шляхом, ну, прытрымвайцеся юрыдычных аспектаў, то бок, ну, я ведаю, што з боку Украіны агрэсіўнай гэтай рыторыкі не ідзе. То бок Крым, да, ён зараз... Ви розумієте, що, як і ви вже сказали, вже є інформація, це не обговорюється те, що Росія вже повинна щось думати, я думаю, і в тому числі Путіну, бо вони під санкціями підуть під голод такі, які не піде Україна. Бо Україна, в принципі, витягне, бо люди самі по собі трудолюбиві, і вони зможуть якось витягти себе. А з Росією буде дуже тяжко. Дуже тяжко, і ну, їх вихід для того, щоб і підняти і себе, і не довести до того, що вони підуть, ну, непонятно куди, то тільки віддати за окуповані території. Тільки так. І Україна не піде на те, щоб віддавати. Зеленський не розуміє також, як новий президент, що я також був такий, можемо сказати, нейтральною людиною в певній політиці, але зараз в цей час, коли я не розумію, що взагалі в Україні буде і взагалі в мирі, то спілкуючись також, я для чого скачав чат-рулетку? Для того, щоб розуміти, що на самому ділі, ну, який є народ, який є Росія, яка Україна, бо я можу тільки дивитися на ті території, де я живу, ви це також розумієте. І поспілкувавшись десь з 2 дні, перших 2 дні в мене був, чесно кажучи, шок від росіян, такі, як вони, на якому рівні вони знаходяться. Я колькі хожу по рулетці, колькі я з ними розмовляю, розумієте, тут я ж білоруска, я не українка. То бок, пробачте, я білорусько-українського походження. Ну, це немає різниці. Це дуже добре, що ви це розумієте. Я також кажу, що я українець, ви кажете, що ви білорус, і це добре. Я білорусько-українського походження, то треба ремарку зробити. Тому що я народилася в Україні. Я бачу по флагу. Так, ён родны для мяне, то бок ён не просто тут вісіць, гэта для мяне не хайп, гэта моя радзіма побач са мной. І, разумееце, я калі да іх хожу, я розмовляю звичайно білоруською мовою, то бок, ну, я дуже гарно спілкуюся ще українською мовою, але використовую мову, на якої я зараз територіально знаходжусь, то бок білоруська. Я вас розумію, про що ви кажете, це не є проблема. Так. Для росіян, для цього бидла, будемо казати так, як воно є. Так. Для цього бидла з його перекритим, перебитим шовінізмом, це є проблема, бо тільки Росія, як то мені сказали перший раз в чат-рулетці, як я для себе, воно запам'яталось мені. Мені сказали, великий їсть малого, як мінімум. І я зрозумів, що насправді є шовінізм і з ними розмовляти немає сенсу. Тому за домовленість про мир, я так бачу, що в нас не вийде. Ми маємо, і я думаю, відстоювати те, що армія повинна бути, і будемо тільки йти на принцип, бо з ними по-іншому не вийде. Я не знаю, як у вас по внутрішньому вашій справі, як у вас в Білорусі. Я для цього і вийшов в чат-рулетку, бо я їх я з ними поспілкувався. З українцями, в принципі, мені також все зрозуміло, плюс-мінус, я знаю свій народ. А от я вийшов з Білорусі для того, щоб розуміти, що взагалі в цьому світі, які люди, бо ми не знаємо.
І слава Богу, що в нас є, ми можемо спілкуватися. Так. Я трошки підвисаю, тому що йде донат у мене. Я білоруський блогер, я політичний блогер. Ви бачите по риториці, по стягам моїм, що я чоловік, ну, такий, за білоруський, про білоруський. Ну, от себе я вам можу додати, що Путін хуйло таки. Ми вас підтримуємо. Я приватна Ви знаєте, ви знаєте, Андрій Полтава є у нас такий блогер, Так, якщо ви звичайно, ж також українська, ну, в тому. Так, як він сказав, Путін хуйло, а він сказав, як він сказав, воістину хуйло. Так, у нас гэта, ведаеце, як мантра, ёсць гасло, у мяне прыватна учора, у мяне мае знаёмыя пыталі, кажуць, ну вось ёсць же ж у Беларусі, жыве Беларусь. Я адпавядаю, жыве вечна. Ва Украіне, слава Украіне, героям слава. А на Рашкі Путін хуйло. Героям слава, або... Да. А ви стримите, чи це ви зараз іде прямий, просто я вийшли заўсёды хожу в прямым ефір? ефіры, тому зараз, ну, я бачу по вас, каб я чула нешта такое, я бы вас прибрала адразу, то бок, ну, клац кнопкой, я б вас перегарнула, але мне вельмі важліва паказваць беларусам, разумееце, у нас вельмі моцная прапаганда ідзе з боку расіянцаў, і малюецца Украіна як нейкае зло і як нейкае такое, ну, недадзяржава, яны самі з сабой ваююць, вы ведаеце гэтую прапаганду. Што я вам буду распавядаць? Я гэтага не прытрымаюсь. Да, вони як то кажуть, що ми фашисти, Так. що ми знищуємо свій народ, і все хуйня, як то кажуть. Банда Фархада навіть... мне тільки що задонатила 500 гривень. 500 гривень. Банда Фархада, ви ведаєте Фархада? Фархада, ви до мене кажете? Так. Я не знаю, скажіть, що це, бо я не знаю. Фархад – гэта норвежский патріот-бандеровець. Я вам так скажу. Підпишіться. Норвежський бандеровець? Так, я вам кажу, гэта мой сябр. Гэта мой сябр, ён толькі што. Я збіраю кошти на українські сім'ї, і я збіраю кошти дапамогу Саші Беспалага. Ви, напевно, ведаеце, хто гэта. Вельмі вядомы блогер ва Україні. Таксама ён ратуе жыццё нашим хлопцам на фронте зараз. Мы яму таксама збіраем грошы. І дапамогу лекарам зараз українським, то бок вось сёння мне заданаціў Фархад, банда Фархада, шчыра дзякуй, хлопцы, 500 гривень, яны пойдуць на дапамогу українським дактарам, то бок мы зараз, вось, ну, як можам, дапамагаем з свайго боку, падтрымваем на забеспячэнне розных медичних засобів, ну, українською скажу, засобів, тому що дуже важка ситуація зараз, я підтримую приватно тернополян. Волонтерити, я зрозумів. Так. Тому, ось бачите, я з вами порозмовляла, і мені мої сябри за останні там 10 хвилинок 520 гривень допомогли. Тому щиро вам дякую. Я хотіла б показати білорусам, що українці гэта вельмі свядомыя і вельмі разумныя людзі, то бок тыя ярлыкі і тыя фейкі, якія ідуць з боку расійскай прапаганды, яны нічога агульнага з тым, што адбываецца насправдзе не маюць. І мне вельмі важліва паказваць вас, таму што зараз Беларусь сама, вы ведаеце, што ў нас ідзе інтэграцыя паглыбленая з расіянцамі, я выступаю катэгарычна супраць гэтага, і я выйшла ў стрымы для таго, каб беларусам паказваць, што расіянцы аніводнага нашага міліметра зямлі не получаць, не атрымаюць. Таму мне вельмі прыемна побачыць вас. Дивіться, я вам скажу також, для того, щоб ви ще для білорусів також, щоб розбили всі стереотипи о тому, що різні регіони України не вивчають і не розуміють українську мову. Я сам з Одеси і проживаю зараз, нахожуся в Одесі. И также разговариваю на русском языке, но если это моя родная страна,
и насколько я был нейтрален в этих политических вопросах. Для меня карантин пошел очень в правильному направленні. І якщо моя країна – це Україна, і якщо я українець, то немає різниці, де я проживаю. Задача Російської імперії, так же, як ми вже сказали, того хуйла, як ми вже кажемо, я можу сказати це від того, що я був нейтрален, і від того, що відбувається і в моїй країні, і те, що відбувається в світі, то мені не однаково, і я не буду гнутися під тих людей, під того бидло, який прийде, засре мою країну. Також я бачу, як вони приїжджали в Одесу, як вони називали нас хохлами, і називають, і що тільки вони не кажуть в чат-рулетці. Я був шокований, для мене було... Я не заходив в чат-рулетку, і от, мабуть, неспроста я зайшов і знайшов вас в Білорусь, для того, щоб просто моніторити, які люди і як взагалі проходить час і у вас в карантині в період пандемії, і як, мабуть, це час для того, щоб ми кожен змінювалися, кожен для себе. Не забували свої корні і не цуралися того, що ми розмовляємо чи білоруською, чи українською, чи польською. Це наше рідне, я не цураюсь цього і можу спокійно говорити і спілкуватися, і це є добре. Я дивлюся зараз на історію, те, що відбувається, мені не все одно, що, по-перше, з моїм народом, бо в цій країні росте мій син. І в мене є батьки, в мене є коріння. Тому, ще раз вам повторюю, я з Одеси. Ми зараз на карантині, але ми тримаємося. І завдяки... У Білорусі самоізоляція, свідома Білорусі. У Білорусі нема карантину, нам не ввели офіційний карантин. Да, я знаю. Я знаю, ви друга людина, яка з Білорусі, я також спілкувався з мого десь віку, від 30 до 35, ми також нормально поспілкувалися, поговорили про море, коли ми поїдемо відпочивати. І він мені сказав, що у вас на самом деле в період пандемії є. І казав, приїжджай на море, такі говори, які проблеми? Але вже Свиноруську ми не пустимо в цей край, у нас вже буде по-іншому, бо я побачив їх справжнє обличчя, це люди не підуть і не будуть розвиватися, по ним це видно. Тому я вам скажу, що слава Україні, слава Білорусі, вам здоров'я. Дякую. Вам здоров'я, тримайтеся і кажіть також своїм білорусам, що своє коріння треба знати, не давати, будемо казати, так як ви сказали, цьому бидлу, щоб вони нас втягнули в совок і щоб ми розвивалися. І це вірно, тільки розвиток чи деградація людини і становиться логічним мусором. Але це для мене неприємно. Тому тільки так, тільки вперед. А я могла б вас попросити, коли ласка, ходіть до білорусів, показуйте себе, розповідайте свої думки, тому що з білорусами так само у нас усе вельми складано. Ви ведаєте, що у нас вельми багато вати, і з ними треба працювати, і їм треба казати речі, які вони не бачать по телеку, розумієте? Тому я розумію, так... Так, нема проблем, я для цього... Що? Я кажу, заходіть до нас у гості віртуально, ми завжди будемо раді вас бачити. Так я для цього і зайшов в Білорусь, для того, щоб поспілкуватися і для себе зробити моніторинг. Я ж так от вам сказав. Для того, щоб зрозуміти, що телебачення, то, що нам в наш мозок закидують, і то, що ми бачимо не те, що є на самому справді. І я ще раз кажу, що дай Бог, що у нас є зараз інтернет, чат-рулетка, що це. Розуміти. Я зрозумів таке одне, розуміти, що у кого є мізки і хто може розвиватися, той і то розуміє. І, мабуть, у кожного у вас своя місія, мабуть, ви знімаєте стріми, як Андрій Полтава, для мене він зараз кумир і робить дуже-дуже великий вплив
так як і ви, слава Богу, і ви от розумієте, кожен із нас, і люди притягуються тільки по одній якійсь причині, це 100%. Тому цей час потрібно все-таки думати за те, щоб ми були в розвитку і щоб ми розвивалися. Бо немає смислу, я не бачу смислу в цей совок. Немає смислу лише дивитися, що ми цілували ці вже червоні прапори, і мені достатньо було Одеси 2 травня, і я знаю, що насправді було. Так. І також для вас і для ваших підписників я вам рекомендую за Одесу. Є такий канал український, вже український справжній, називається ОМ-ТВ. І там є розповідь, незалежна розповідь за 2 травня, якраз за те, що як сталося насправді в Дому профсоюзів, як і люди зреагували. І я можу сказати, що я був свідок, але незалежний свідок. Так сталося, що я був в Одесі, я просто бачив, що вже було на цьому полі. І всі ми люди, але багато але. Я рекомендую також всім білорусам, так щоб вони подивилися. Так. І також так, як ми з вами розмовляємо, з того, що я також з Одеси, і що ми спілкуємося, і це насправді дуже добре. Тому я переходжу далі. Вам ще раз наснаги, вам праці, здоров'я і всього найкращого. Ще раз слава Україні, слава Білорусі. Мене в чаті спитали, чий Крим. Крим – це Україна, був і буде. Це Україна. Слава Україні. І буде історично, завжди буде, і так воно станеться. Так, згодна. Ще раз вам здоров'я, ще раз всього найкращого. Навзаєм. Ще побачимось. До зустрічі. Да. Ой, слухайте, супер просто. Походила. Ой, банда Фархада. Ви сьогодні зробили мій вечір. Feel the sound. Дякую щиро тебе за підтримку. Слухайте, мене просто, розумієте, я пам'ятаю, Дімон там, Ян скаче за 500 гривень. Я не веду, що я готова була зробити. Я сестра лацедонного українця. Я ведаю, що ви ведаєте. Але, глядите, я починала канал з 40 чоловік, зараз нас амаль 600. І мене глядять так само білоруси, і українці мене глядять збоку про білоруська інформація, а білоруси про українська інформація. Мені вельми важливо, щоб ми бачили не ось гэты пропагандон ТВ, я його ненавижу, тому що він принес біду в мою країну. Соловйовы, Сукабеевы і уся гэта решта іншая банда расійскіх прапагандонаў, іх пад трыбунал, тому що то, колькі бяды яны і ў Беларусь, і ва Украіну прынеслі, асабліва ва Украіну, яно просто немагчыма падрахаваць. Кожная смерць, кожны загінуты, кожны чалавек, якой застаўся з інваліднасцю, гэта ўсё не толькі ўлада зрадная, якая робіць гэта, расіянская, але і тыя прапагандоны, якія гэта падтрымліваюць, і іх трэба проста судзіць, і я вельмі спадзяюся, што настане час, калі мы будзем сведкамі таго, што яны будуць адпавядаць за кожны свой крок, за кожную мацярынскую, за кожную сястрынскую, і за кожную брацкую слязу, якая у нас ёсць. Я кажу, для мяне гэта прыватная гісторыя, і я пачынала рабіць гэтую працу, каб данесці інфармацыю. Я сама атрымліваю інфармацыю. Я не стала ватнікам, я не датрымліваюся расіянскай ідэалогіі, і больш за тое, я якраз апынілася ў тыя часы, калі небяспечна на маёй роднай зямлі. І таму, смех смехам, але падносіць патроны і снарады мы будзем. Як бы жартліва зараз гэта не гучала, але мы тыя, хто выйдзе на плошчу і будзе дапамагаць. Таму для мяне вельмі важліва, каб мае беларусы, якія далучацца да гэтага каналу, якія будуць адкрываць відэа час ад часу, проста паглядзець на гэтую беларускую, якая нешта там маўляе, а мабыць, яны наткнуцца на гэтага чалавека, мабыць, яны пачуюць. І мабыць, чалавек, якой яшчэ не зовсім ватны стан, ён зразумее, што адбываецца. Мабыць, у яго ў галаве адбудуцца рэчы, і ён зразумее, што, а мабыць, я не настолькі дурны, каб чуць гэтую прапаганду доўбаную. Мабыць, ёсць сэнс паразбірацца. І насправді, то, што адбылося 2 траўня ў Адэсе, я бачыла
фільми ОМТВ, я бачила відео, риси, які були зняті у той день, у той час. Тое, што кажуць расіянцы, гэта абсалютная хлусня і, як заўсёды, брахня. Я кажу, расіянцы, яны існуюць для балансу ў свеце, таму што яны за ўсіх брэшуць, крадуць і знішваюць. Яны больш нічога не ўмеюць і яны вывучацца іншаму не хочуць. Таму, сябры, так, для мяне вельмі важліва, каб людзі бачылі іншыя меркаванні. Я для таго ў рулетцы, я для таго працую, і кожны вось такой скарб, якой я зараз побачила, для мяне гэта проста, ну, плюс у карму, таму што такіх людзей свядомых, вы бачыце, абсалютна, я ўпэўнена, што доўгі час ён размаўляў расійскай мовай. Але ён пачуў мелодыю ў сэрцы, ён пачуў украінскую мову, і ён з задаваленнем размаўляе на ёй. Я спадзяюся, што беларусы, якія мяне глядзяць, яны пабачаць, што беларуская мова вельмі прыгожая. Яна вельмі меладычная, і яна спрыяе, ну, такой спакою ў душы, калі ты размаўляеш не іншаземнай, а сваёй роднай мовай. Дарэчы, дзякую майму сябру, якой сказаў, што адзіны беларускі прэзідэнт у свеце размаўляе іншаземнай мовай. Гэта быў лайкосны камент, таму Фархад, я тебе бачу, шчыры дзякуй тебе. Я вельмі спадзяюся, што мы з тобой яшчэ сустрэнемся і абмяркуем падзеі, якія адбываюцца. Я заўсёды кажу, што ты самы нарвежскі праўкраінскі бандеравец, таму што тое, што ты робіш, ну, гэта вельмі дарагога каштуе, і гэта немагчыма ацаніць у грошах. Таму што ну, ты ёсць прыклад вельмі для багацёх людзей, таму што ты знаходзішся ў іншай краіне і, здаецца, цябе, ну, увогуле павінна быць усё роўна, таму што ты забяспечаны, ты у сваёй суполке, але ты выбраў шлях, у якім ты абараняеш маю краіну. І ад мяне прыватна я цябе шчыра дзякую. Я заўсёды цябе гэта кажу, я з велічэзнай павагай стаўлюся да цябе. У цябе ёсць сваё прыватнае бачанне гэтай сітуацыі, і дзякуй, мабыць, нават не мабыць, я ўпэўнена, што велічэзная колькасць людзей, якая сумнявалася, а як яно насправдзе, пабачыўшы цябе, пачуўшы цябе, яны зразумелі насправдзе, што адбываецца. Таму робім вось такую агульную справу, правільна Вова сказаў, мы ўсе на адным фронце інфармацыйным робім добрую справу. Гэта не даем заблукаць у гэтым балоце, у гэтых топях прапаганды. Таму трымаемся разам. Дзякую. I love you too so much. Так, ну што, ідзем па расіянцах, таму што я не хачу сапсаваць себе настрой, зноў ж такі, я заўсёды так закончваю вельмі цікава з Украінай. У мяне заўсёды атрымваецца знайсці разумнага украінца, вельмі прыемнага украінца, і закончыць стрым вось на такой нотке. Таму давайте подпалим кому-нибудь один раз в дупу и пойдем отпочивать. Один раз. Не, все добро, не чапляй. Давайте я трошки з вами посижу. Якой іншаземны прэзідэнт Беларусі, адзін у свеце прэзідэнт, які не валодае ні адной сучасных свеце. Ну, мабыць, так, да. Вы бачыце, пашырылі маю думку вельмі якасна. Владимир Тихонович, бачу, прывітанечка, шчырая прывітанечка. Я бачыла, заскочыў да нас Мэт. Мэт, вітаю, шчыры дзякуй, сябры, што вы падтрымваеце Грэй Фалькон, вітанечка. Антиструс, ну, хлопці, нахреновий він же такий, Одеса. Грейфер після Маріїнського парку 2013, я не знаю, кому довіряти, будемо ловити кожного, буде Укрмосад. Так, Укрмосад. I love Білорусь. Ось, бачите? Ну, я зараз собі все ж таки плюс у карму додам, тому що, мабуть, до моєго з'явлення, скажімо так, у YouTube, у суполки наших сяброў, Фархад не ведаў, што Беларусь такая прыгожая краіна, і яе таксама трэба любіць і шанаваць. І мне здаецца, я яму ось такую маленечкую крынічку адчыніла, што мы таксама існуем, і нам таксама ёсць чаго баяцца, і таму вось я зараз такія прыемныя рэчы ад Фархада I love Беларусь чую, сябры.
У нас іде підтримка з Норвегії, тому тримаємося всі разом і з задоволенням ставимося до наших країн. Мені вельми приємно, сябри, сьогодні у мене чудовний чат. Увогуле. Я не поспіваю, на жаль, вас читати усе, але я впевнена, що у вас там вельми все добре і спокійно, ніхто нікого не ображає, я бачу, в Бомбалєву нікого нема. Зараз пойдемо по росіянців і, мабуть, кому-нибудь підпалимо дупу, і у нас буде весело у чаті, тому що мої ключики готуємося. Готуємося, мабуть, ми зараз на ніяку білу блаху, або моль, як я його там звати, не веду, нарвемося, і у нас буде просто зашквар у чаті. Привітання. Ви як завсюди бухаєте? А що робите? Так, почуть. Що нічого, пробачте? Почуть. Що з інтернетом-то? А мені Ви здається, откуда? мені здається, ви гальмуєте фізично просто. Ні? У вас з України, що ли? Чому з України? Ви яку країну обрали? Ну, связь что-то какая-то. Ні, зв'язок в Україні ліпше за білоруський, я вам так скажу. Мабуть, у вас Я там не трендность. понимаю вас. А чому ви не розумієте? Ви ж у Білорусь зайшли. Як ви не розумієте білоруську мову? Ви що, її не вивчали ніколи? Смешно. О, россиянец натуральный экспонат номер 1. А где ваша чарка-шкварка, покажите? Где горелка ваша? Какая шкварка? О, Какая я ж кажу, шкварка? типичный экспонат. Белорусы, глядите. Я на все там такие. Усё, що не подобане на гэта хутчэй нейкі эксклюзив. Але неразумны, як Стопе! Стопе! Не, я вас не слухаю, я ж показую ваші У мене морди. Каб бачили у мене білоруси, в з этом якими живе. треба буде зустрітися. Мені не цікаві ваші думки, у вас їх нема. Да я не Увогуле. бачу. От слова Я не зовсім. бачу. От слова зовсім мені не цікаво. Бо ви нерозумні люди. Чому ви нерозумні? Скажіть, коли ласка. Почему? Чому ви не отримуєте едукацію, не ведаєте, як ціна яна образується? Що ж ви так промахнулися та знаєте? Як ви рахували так, що в мінус пішли? Що у вас там за Я там мовні понял, економісти промахнули. у державі? Можешь сказать по-русски? Ні. Тому що гэта моє приватне. Я вас розумію, а ви мене ні. І у гэтым сенсі, сябры, насправді, я себе адчуваю сверхразумнай, тому що я як мінімум на одну мову ведаю больш за яго, што не можа не быць прыемным. Таму, ну што, расіянец, чаму ты папёрся ў Беларусь, не ведаючы беларускую мову? Вось ты сустрэў беларуску, размаўляючую беларускай мовай. Чаму ты не можаш са мной размаўляць адной мовай? Я цябе разумею, ты мяне не. Як так магло адбыцца? Скажи по-русски хоть. Вось. Расіянцікус, неразумнікус, сябры. Ладно, гэта сумна. Я пайду далей. Ты звычайны расіянец, п'яны, як заўсёды, я пайду далей. Не, неразумна, сумна. Мова це зброя, я заўсёды гэта казала, так. Мова зброя. Я ўсім беларусам кажу. Мова гэта ваш актыў. Вы як мінімум на одну мову будете ведаць больш, а яны не будуць вас разумець. Таму, калі трэба будзе пароль, каго любіш? Люблю Беларусь, то ўзаемна. Кожны беларус ведае. Первый раз у тебя на стриме, но чувствую себя как дома. Спасибо. Щиро дякую вам. Щиро дякую вам. Я сегодня, видите, у меня уже Алекс Первый Шон. раз у тебя на стриме, но чувствую себя как дома. Спасибо. Щиро дякую. Ну, я сподіваюся, що Хелен Топчик. Алекс, я вас вітаю, я вас бачила у інших стримах. Мені вельми приємно, що ви до мене завітали. Ми тут займаємося такою. Зараз конкретно ми займаємося підпалюванням дуб. Ось, а дагэтуль у мяне былі вельмі цікавыя размовы з беларусамі і з украінцам цудоўным. Мне здаецца, сённяшні стрім ён увогуле пайшоў зачётна. Ведаеце, мне здаецца, я завтра, калі накірую грошы пану Васілю, ён акулярамі зробіць.
Кольки? І він мені вже буде дзвонити і казати, пані Олена, це ви все заробили і це все накеровуєте нашим сім'ям. І він завсюди мені дзвонить і завсюди він дякує, але я кажу, це наша справа з вами разом. Ми всі працюємо на одну скринічку і мені приємно, що ось так, мені здається, його затрудить шок. Це кльово. Я люблю, коли у людей шок, приємний шок. Тобто я завсюди кажу, нехай ліпі від мене сміються, чим плачуть. Гэта заўсёды лепш, калі слёзы радасці. В кого правда, в того сила. Я згодна. Абсолютно згодна, тым больш, што зараз вельмі багата фільмаў і, ведаеце, вельмі прыемна, што павяртаюцца. Я шукаю. Шукаю. Поймала росіянець. Росіянець? Кого шукаємо? Кажу, росіянець Кого альбо шукаємо? ні? Ну ти ж мене не розумієш, що ти сидиш і виколупуєшся, ну? Ти ж, а холера, ні одного слова не розумієш від мене. Ти ж, окрім росіянського, нічого з дитинства добре, коли підручника чиняв читав. Що ти спробуєш використовувати мови, які ти не ведаєш? Ну, сядите у карантині, замість того, каб сидіти, відчинити підручники з іншоземними мовами. Ви сидите, альбо бухаєте, альбо холера, чим ведаєш, займаєтеся. Ні, мене припиняти нема сенсу, я вас не слухаю, мені не цікаво. Я просто показую ваші твари, показую білоруському, які ви нерозумні, отримую від цього величезне задоволення і йду далі. Тому я тебе кидаю. Блядь. Во. І скончив на тим, на чим я не скончую завсюди. Матюки, слухайте, адборні. Я їм не даю слова. Навіщо? Коли я кажу, треба сидіти мовчки. Да он українець, ні? А я не ведаю. Напевно, ні. Тому що у його вельми такий, не український був акцент. Я б почула, що він з України. Я би почула, що він з України. Але він спробував коверкати білоруську мову. Ви так само будете спробувати коверкати білоруську мову? Вітаю. Що, ля відпала? Ну, приберите там на полу нечто. На подлозе ваша ля лежить. Пойду далі. Що, так виглядає шок? О, ну, проблеці нешта, а то я не розумію, що ви кажете. Навіть не можу зрозуміти, на якій мові мовляєте. Привіт. Вітаю. Привіт. Я вас не розумію. Чего делаете? Я вас не розумію, кажіть білоруською. Ви ж обрали Беларусь? Я вас не розумію, кажіть білоруською. Какой надо? Кажіть білоруською, я вас не розумію. Ви ж росіянці завсюди так кажете. Я тебе не розумію, кажи росіянською. Я як ви, бачите, навчилася від вас. Зараз буду з вами розмовляти ось так, як ви зі мною розмовляєте. Ось так виглядає шок. Я пойду далі. Такий смачний росіянець, напевно, слівся. Окей. Окей. Живи Беларусь! Живи вечно! 28 поехали на 18. Это точно. А что вы там сидите под россиянским стягом? 3 штучки пойдем. На работе. Я зрозумела. Ну, не могу зрозуміти, откуль. Не розумію, хто в этом. Ну, нехай працюють. Там якраз зараз буде партія після розмальованих дошок. Так що працювати багато будуть. Хелен, Ігор! Ігор! Бачу. Де, мій хоплюзукся. Так.
Цього десь сарай закрили, ну щось таке є. Я вас не зрозумію, кажіть мовою Русь, України і Білорусь, піду в чат Лену искать. А я ж не у Білорусі, а я ж у росіянця зараз. Рускомовний раб. О, рускомовний раб, кажуть. Ні? І вимкнув мене. Опять ты, блядь. О, Опять белорусская прихильники. О, прихильники, глядите. А у Як неё- це кажуть? Ах, не поспела. Біба і Боба два нечто там неразумних чоловіки некі. Так, давайте останнему подпалим дупу. Напишите мне, коли ласка, у чате, что мы сегодня слухаем. Пст. 10 хвилин. Плиз. Иди сюда. Кс-кс-кс-кс. Иди до меня. Кс-кс-кс-кс. Не ной. Иди сюда. Ой, Нинза. Что ты ноешь? Идем к россиянцу сходим. Трохи не дупай. Да, там такое. Там россиянцы. Там россиянцы. Это Беларусь. Давай. Да, россиянцы идем. Что ты такая? Ну, что ты такая? Ясно. Старший кот забрав її місце, де я на не веду, де їй легче тепер. Зараз ми її. Кітя? Так, Кітя. Так, конечно. Я не така, ой, зараз, хвилинку я розповіду, поки шукаю. Яна почала мені дратувати собаку. У її нова забава. Яна спочатку дратує мені собаку. Собака на її гавкає, шукає, звичайно. Ось яна ховається від її на шафі, залазить. І у мене картина маслом. Прикладно, ну, некоторый час їй там на шафі вже незручно сидіти. А проблема в тім, що ну, знизу її, звичайно, чекає собака. Каб поганять. Тому що яна дагэтуль нешта зробила їй 100%. І, ну, треба ж адпомстити. Ось. І атрымліваецца сітуацыя. Гэта сядзіць на шафе, раве, каб я яе зняла. Ну, і я першы раз, калі, ну, я чую, што яна крычыць, а дзе яна крычыць, я яе не бачу, тому што яна маленькая. І вось у яе зараз забава такая. Спачатку яна чапляецца да сабакі, ляціць на шафу, а потом раве, тому што яна злезці не можа, тому што яе сабака чакае внизу. Што за крыця? О май год. А вы з якого племени? Чего, блядь? О, россиянец. Сосать нахуй. О, россиянец типичный. Неразумный. Россиянец неразумный. А что это за невядомый регион? Кто мне подкажет? У яго был черный кружочек, пробачте. И написано невядомый регион. Гэта як так может быть? Я вперше не такое бачу. Треба, мабуть, було припинитися. Ну, росіянці де всі. Моторола 8 колір. Дві гарнюні Ліса. Ой, Ліса, я не така. Ой, ти Ліса? Магус її. Я люблю. Маленькая. Шкода такая, капец. Сегодня знову кветки новые высаживала. Все мне керамичные горшки побила. Это Алиса. Просто стихийное бедствие, а не Китя моя. Антиструс, добраніч. Я бачила, Любомир заходив, Любомир, вітанечко. Я думаю, кого я забула? Когось ти ж бачила, заскочила до мене. Любомир був. Так. Что это, Беларусь? Шри-Ланка, боже мой, боже.
Так, до Белукра заходим так само, потому что Белукр у нас информационный такой, информаційная крыніца, вельмі клёвая, тому что заўсёды навіны, яны вось онлайн, і користуємося так само стужкой. Зябу порвете зараз? Не? Голый россиянец. А где шкварка? Чарка. Я мне писать почал. Опа-на! Love you, baby! Как дела? А, с тобой уже супер. Ой, какая красивая! Всем люблю привет, тебя ребят! обнимать. Всех, Привет, всех привет. люблю, обнимаю. И я тебе миллион поцелунков. Сегодня Надо банду. немножко... Ти давай розповіді, коли ласка, нам, як Наші цивільні країни розбираються з коронавірусом, як це відбувається у нормальному світі, а не так, як у наших бананових республіках. Що у вас там чувати? Про коронавирус. Не, у нас вообще самого не был карантин, что там нельзя ходить, или маск надо идти. Ну, просто люди отпускали по домам, и люди это все хорошо понимают. Чтобы на все, что там государство попросили, что какие-то там, допустим, расстояния, не статься места, или не ходить где-то там, или там общее место больше, чем 5 человек. Все наблюдает. Вот, допустим, я на улице вижу, там 2 подружка встречают, они 2 мимо стоят, разговаривают. Просто даже хочется обниматься, но люди соблюдают все это правильно. То есть школа уже открыта, садик уже открыто, все уже вернулся обратно к жизни. Нормально идет у нас. То есть государство хорошо контролирует. Больница, и у нас всего за 5 300 000 населения Норвегии, 7500 просто заражен, 205 человек умер, и 120 сейчас в больнице. Ну, у нас 9,5 и 12,5 Это все, что в Норвегии. Ну, у нас все только починається, Фархат. У нас тільки все это Очень плохо интересно. Ну, гальмує трошки есть. Я кажу, у нас зараз все это тільки починається. У вас карантин не объявили, да? Нет, нема. Карантин нету, да, у вас? Но вот Швеция тоже, как у вас. Швеция тоже, как у вас. Не объявили карантина. А в результате... Фархат, шведы не казали, что это... Давай по-русски тебе скажу. Шведы не заявили о том, что это безопасно. У нас проводится парад. У нас была Радуница. У нас провели субботник. И у нас провели Пасху. Тобак, ну, інформації нема, і люди ходять на масові ось гэтыя збори, розумієш? Да, немножко непонятно. Немножко эта ситуация понятна, потому что когда пандемия, да, так весь мир об этом страдает и все, а вдруг ваше правительство таких мер принимает, это непонятно зачем. Но я хотя это понимаю, потому что он не хочет, что страна остановится, потому что когда страна останавливается, это не хочешь, это финансовые потери для государства, для вообще малого бизнеса, средний малого бизнеса и все. Он, наверное, этом боится. Он даже готов, что 100 000 человек погибли, но он остался на власти. Да. Это то, что он делает, то, что он думает, спасти свой шкура.
Да. А то, что люди там погибаются, это ему все равно, абсолютно все равно. Ну, больше людей будет погибаться, но меньше у него проблем будет. И тоже такой, Россия тоже так, там тоже просто. Я первый раз в норвежской газете 2 дня назад записали на самой главной странице, что ситуация в России это катастрофа, просто катастрофа. Врачи, работники больницы не имеют даже слова сказать. Журналисты, они не имеют права обратиться в помощь. Нигде все. Им запретили полностью. Вот работники больницы в России. Так что, чем закончится там, непонятно. Ну, ты логически последовательный человек, и ты прекрасно понимаешь, что при таком обвале экономического состояния, что экономика сейчас и в Беларуси, и в России, она сядет в ноль. За это время не были созданы предпринимательские вот эти вот слои, которые бы могли создавать очень оперативно, очень быстро подушки безопасности. То есть, если бы существовал малый и средний бизнес, когда начала бы раскачиваться экономика, они бы обновили ее намного быстрее. А за счет того, что создали эти холдинги, за счет создали вот эти гиганты для отмывания денег, вот эти прачечные, они не жизнеспособные. Вместо того, чтобы вкладываться в экономику, развивать больницы, ты же знаешь это все. То есть, ну, как будет обновляться экономика в мире? То, что... Я абсолютно все, что ты говоришь, поддерживаю и понимаю, и ты это говоришь, но давайте вот смотреть факт. Факт, что такое. Сейчас руководит последний диктатор в Европе. А что ты можешь ждать от человека как диктатор, как Лукашенко? Он не будет вам дать свободу, он не будет вам дать право, чтобы сказать то, что вы думаете. Он будет ваша сторона в рабство держать, как. Так что выбор за вами, выбор за белорусский народ. Что 2 × 2 = 4. То есть народ умнеет, Лукашенко не будет. Народ тупеет, Лукашенко будет сидеть. Вот до сих пор вот ваш народ молчит и терпит. Это откуда-то идет. Вот это корни, откуда это терпение, это все, что там, это уже совковский менталитет. Вот Украина, видите, Украине вышли там Майдан, и немножко треснули вот эта пыль, да, совковский от себя. Но пошло правильно, неправильно, я бы сказал бы, успешнее это не пошло, хотя начало было очень успешное, но опять же они попали под контроль от, скажем, олигархов. То есть структура мафии олигархи и коррупция олигархи и все. И ваша сторона просто, да, вот есть в государственном ниву есть коррупция, и там наверху сидит батька, которого не хочет свободы для страны Беларусь. Тут уже здесь решат народа. Если народ ему, он не будет так продолжать. А если народ не будет позволять ему, и все. Я думаю, что в этом сфере, вот вы как блогеры, да, от вас, белорусские блогеры, очень много зависит, чтобы просто продвинуть этот поезд, да, вот, чтобы люди поняли, чтобы надо, действительно, они есть свободные люди, они должны жить 21 век как свободные люди. Но извините меня, когда вас держит уже 21 век, вас держит как Северная Корея, но хотя, может, немножко лучше, чем Северная Корея, но факты, что структура государства точно такой, как Северная Корея, но это страшно, это просто больное общество, которое вот надо его лечить. А тут я не вижу, что корона какой-то масштабная проблема, потому что рано-поздно вакцина это найдется. А надо сейчас думать, чтобы вакцин свободы для Беларуси как-то это найти. Как-то это надо вот это вакцинировать общество
Беларуси, да, вот белорусского народа. Фархад, повернись. Вы ведаете, что я зараз хочу сказать? Что за долбанный белорусский интернет? Блин. Фархад, росіянців небагато зараз, повернись, мені, коли не складано. Я пропал. Я бачу. Я тебе шукаю. Напиши. Мені здається, що, гальмануло інтернет. Я не ведаю, що там відбулося. Блін. Я хожу по росіянцям. Кажи, пані, ми вас слухаємо. Ён абсолютно прав. Калі беларусы, і вы разумееце, самае страшэннае, што усе ўсё ведаюць, усе ўсё бачуць збольшага. Але рэакцыя нулевая, разумееце, людзі чамусьці баяцца замовіць пра тое, што адбываецца ў іх у хаце. Вось гэта страшэнна. Альбо яны пасіўныя, кажуць, мяне гэта не кранаецца, значыцца, і я ввогуле не буду гэта абмяркоўваць, таму што гэта не мая праблема. Альбо людзі ведаюць, тыя ж лекары, разумееце, яны у тэлеграм-каналы дадаюць ананімныя звесткі. То бок яны... Белтелекам, маці яго, не кажы. Слухай, такі стрым, блін, і... Фархад, вернись, я все прощу. Таму, я не разумею беларусаў. Я выхожу. Мне таксама гэта рабіць небяспечна, я гэта ведаю. Але сядзець моўчкі і проста абмяркоўваць тое, што ой, як усё дрэнна, колькі жыцця ўжо беларусаў забрала гэтая ўлада. Яна не проста па ушы ў крыві. Яна ўжо проста булькі пускае ў гэтай крыві. Колькі беларусаў было знішчана за гэтай безглуздасці проста. Сергей Ціхановскі зараз ездзіць па Беларусі. У маске ўсё як трэба, то бок, ён бачыць усё гэтымі сваімі вачыма, і ён проста, як? Галоўнае, каб целек быў і нешта іншае. Беларусы нельга так. Нельга. На кожным куце, каля кожнага куту крычыце, замаўляйце пра сябе. Сітуацыя вельмі небяспечная. Гінуць беларусы кожны дзень. І гіне не статыстычныя дадзены. Паглядзіце, што адбываецца дзейсна у маленькіх вёсачках, у невялічкіх мястэчках, што там адбываецца. Там насправдзе не паспяваюць проста капаць магілу. І гэта жахліва. Джекс, я шукаю Фархада. Вашим свинособак. Не, я зараз, давайте я Фархада пошукаю, тому што мы з ім не даразмаўлялі. Я вельмі шаную яго погляд, і насправдзе я упэўнена, што ён параіць з свайго боку толькі лепшае для нас. І я яму шчыра дзякую, што ён зараз падтрымвае таксама Беларусь. Гэта для мяне вельмі важліва, вельмі. Мне здаецца, я перагарнула кагосьці з сваіх. Антитела тебе мало. Не, я вам антитела включу, але іншую песню. Вы усе, просто усе, каб вы усе пачулі прыгожую песню, скажу так. Фархад, блин. Добра, я не могу тебе знайсці. Але я прапаную свайму сябру Фархаду, я зараз гэта кажу на камеру. Мне вельмі складана з тобой праз рулетку размаўляць, але я ведаю, што Zoom, ён не гальмуе.
І я б з задаволеннем, я б уже попросила у своїх сяброў, мабыць, прабачэння, а мабыць, і размаўляла украінскай мовай, ты я ведаю, яе вельмі добра ведаеш сам. Мы бы з табой маглі запісаць невялічкі ролик для твайго, для майго каналу. Мне не патрэбен, ты ведаеш, што я не выязджаю за рахунак тваёй вядомасці, таму што у нас суполкі, яны, ну, усе мае, яны усе твае, яны са мной побач, я адчуваю гэта. Напэўна, гэта дапаможа Украіне і Беларусі. Свой погляд, альбо, мабыць, запішы агульны ролик без мяне. Што ты мяркуеш з боку вельмі развітой краіны, што адбываецца ў нашых краінах? І, мабыць, нешта параіш, каб твой досвед быў мы пачулі яго ў сябе. Таму што я з табой прыватна размаўляю, я зараз вяртаюсь да Фархада, я нагадваю. Я з табой прыватна размаўляю, і мне вельмі цікавыя твае думкі, я да цябе прыслухоўваюся. Гэта вельмі мала людзей, да якіх я прыслухоўваюсь. Ты адзін з іх, каго я слухаю вельмі уважліва. Таму, ну, я прапаную ў нейкім фармаце цябе прыватна паказаць, і таксама в маёй краіне мне будзе вельмі гэта патрэбна для падтрымкі беларускай свядомасці. Усяслаў, вітаю! Вітаю, Усяслаў! Дзякуй шчыра, што завітаў да нас. Так, ну што, сябры, я прапаную з Фархадам, мабыць, і закончыць гэтую размову. Я не хочу ўжо расіянцамі сабе сапсаваць настрой. Таму я вам включаю антитела. Мы зараз паслухаем абсалютна клёвую песню. Яна вам спадабаецца, я ўпэўнена. Яна вам спадабаецца 100%. Все добре, дочекаєтесь. Мяу. Так, это мой мяу. Попрошайка. Мені ранок починається, яны удвох сидять на столі і починають мяу, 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 мяу. Ну що, кс-кс, іди сюди. Так, я заходила по Беларусі, Усяслав, я сустрэла вельмі прыгожага, вельмі разумнага беларуса, мы паразмаўлялі з ім, таксама я паразмаўляла сёння з нашым я беларусам. Мне, дарэчы, сёння стрым, ён проста вось, я яго пераглядаць, напэўна, буду некалькі разоў, таму што і Украіна сёння, вось проста 100%. І я сустрэлася з Фархадам. Шчыры дзякуй, сябра, што ты падтрымваеш. І сёння данаты, сябры, зараз пагляджу. Данаты. Я хацела данаты. Одну хвіліначку, я хацела б зараз звярнуцца ў Тэлеграм свой канал. Зараз хвіліначку, я павярнусь у Тэлеграм канал. Зараз я, пакуль грузіцца антитела. Ага, вы не бачите. Не, бачите. Бачите. Гэта цудоўная песня, я яе вельмі люблю. Зараз хвіліночку, я вам хацела бы паказаць зараз. У мяне ёсць некалькі файлаў. Ага. Окей, я яе, у мяне тут ёсць прапанова, каб я уключила яшчэ одну песню. Добра, ну, пасыланне, каб я бачыла, ну, поўную назву і так, сябры. 505 гривень, гэта пан Васіль накіроўваў нашым медыкам. Гэта быў першы транш. Ён быў зроблены. Гэта 200 гривень пан Василь, ой, прабачце, зараз так акуратненько на камеру покажу. Гэта Святославу Щербіні, Кізілу Оксаночки. Хто памятае, сын Артемчик, мы плакалі разам з ёй, загінув бацька. 1100 гривень, гэта было пані Оксані. Таксама наша пані Анна, я нагадваю, 6 дзетак.
3,380, 3,390 пан Василь накерував. Так, от, щоб вам бачили. І 805 гривень гэта пайшло нашему Саше Беспалому. Таким чынам, сябры, я прыватна накіравала, ой, я уже не помню колькі, амаль 3000, мне здаецца, мы сабралі, потому что я зараз новый транш дала, і вы бачыце па рахунках, гэта больш за тое, што мы сабралі, то бок гэта наша адна скрынічка, яна агульная для нас, і мы сабралі у тым месяцы амаль 7000, і вось мы такім чынам іх накіравалі. Яшчэ 1000 гривень накіравалі медыкам. Пан Василь пазней скидываў, так. І яшчэ 1000 мы накіроўвалі медыкам. Зараз покажу. Зараз покажу. Павінен быць скрын. Хвіліночку. Напэўна, пан Василь не зрабіў. То бок спачатку мы накіравалі лекарам 1000, а потым яшчэ 505 гривень пайшлі. Такім чынам мы накіравалі нашей Илонке 1505 гривень, и я спрабую з ёй там дамовіцца, каб яна Гуцулы з Карпаття. Окей. Давайте спочатку вірала, мабуть, альбо, мабуть, давайте зараз я умикну по просьбе, потому что гэта... Давайте трошки... Ой. Что такое? Что здарилось? У меня нечто вылетело все. Нечто все вылетело. Пробачьте. У меня тут такой... Хочет вось гэтую песню? Ну давайте послухаем. Я її не чула. Тому... Покуль грузится, я с вами. Щиро дякую вам за сьогоднішній стрим. Зараз хвилиночку, я обнулила останній раз, не тримати гроші. Я обнулила Donat.ua, я накерувала пану Василю ті гроші, які у мене були. Зараз я вам покажу рахунок, що у мене там відбувається. Як ми накеровували грошу пану Василю. Останній раз дається 325 гривень. Це те, що я собрала на Сьогодні, щиро дякую, сябри, сьогодні було вельми приємно. Ви бачите, що і Дімон, Кармель, Валентин Чистяков, Олексій, я бачу, напевно, ще з того разу, то я, але я не ведаю, хто то я, тому пішло, Нікаблук, Дімон, Банда Фархада, сябры, гэта просто для мяне, просто шчыры дзякуй, таму што сёння, сябры, я вам покажу зараз, што мы сёння атрымалі. Сябры, 805 гривень. І 325 гривень я накіравала астанні раз пану Василю. Зараз я спрабую неяк гэта трошки подцягнуць. Давайте вось так. 325, і тут останнія 153, гэта мы накіроўвалі, зараз пагляджу калі, 14 квітня, 10 дзён таму, 24 квітня я перарахавала 325 гривень. То бок, картка у мяне адна заўсёды, гэта пана Василя, таму давайте яму зробім прыемна на заўтра, ён будзе ў шоке, сябры. Я вывожу
вивожу пану Василю гроші, і ми обнуляємо рахунок. Ось наше з вами 805 гривень йому зроблять. Вельми приємно. Я кажу, я завтра так окуляри передаю, так поглядіть. І буде мені дзвонити, і обов'язково Ян у четвер у посиденьках про це скаже, і я впевнена, що ми з вами разом посміємося. Тому щиро вам дякую за таку підтримку, щиро вам дякую. Сьогодні клевая сума, это для меня самая такая презентабельная, самая величезная, напевно, сума, яку ми собрали сьогодні. Тобто, ну, щиро дякую, сябри, щиро дякую сябрам моїм від Фархада. Ви робите добру справу. Ми всі робимо добру справу. І нам не соромно буде дітям глядіти в очі. Так, что, давайте трошки з вами ще і побігу вам включати кекос-покекос, вітаннячка. Мені щиро дякую, що ви завітали, тому що мені приємно завсюди бачити вас. Не пам'ятає, а не пам'ятає. Не пам'ятає, так. А я нічого так, не так сказала? Ну, мабуть, є і таке, я ж можу помилятися. Кекос, і ти тут така. Так, Осяслав. Щиро дякую, сябри, що завітали. Це наші білоруські сябри. Мені приємно. Сергій Шедловський, що дивимося, глядіть, зараз будемо Карну, маленька, мені заказали, тому сьогодні добрий день, і я добра, тому вірила, послухаємо в інший раз, а сьогодні слухаємо Карну. Але я не чула ніколи, тому мені самой буде приємно першиню почути це. Антиструс, я думаю, ти пишу від серця. Усім добраніч, хто йде спать, позитивно, гарно. Айдер Кремлі, Крим повернемо, завжди ради тебе бачити. Джекс, так? Антиструс, лайк. Я Русін, Русь Україна, лайк. Мой сябр Білукр, лайк. Сябри, бачу вас. Кійтор, лайк. Усім лайк, лайк, лайк. Я вмикаю приємну мелодію. І, як завжди, живе Білорусь, слава Україні! Ми все здолім і все переможемо. Я вас люблю, щиро дякую, що ви у мене є. Спробую не зникати і з'являтися як можна частіше. 1000 мільйон вам поцілунків. Дякую, що були зі мною.